Вітанки, мої шановні. Чацвер, як заўсёды, у нас з вами будзе Long Dark. Сёння мы павінны скончыць, я мяркую, задачу. Хтосьці кота мне упусціў у хату. Злосныя дзеці. А сёння мы будзем гандляра выконваць. Дарэчы, бачыце, ну туды не трэба. Трэба было, вось я хацеў паказаць вам вось гэты, бачыце, вось тэрмас шыкоўны. Ён таксама гандляра маецца. Я памятаю. Выглядае шыкоўна, правда? З ваўкамі, з налепкаю «Я люблю Мілтон». Ну, карацей. Так, працягваем. Нам трэба пасекчы шмат дроў. Памятаеце, у нас там было... У аўторак мы з вами разважалі на гэты конт. Вось. Гэта ў мяне ёсць. Вантробы ёсць, вядома. Скуры труса яшчэ здабудзем. Вось. І яловых дроў назбіраем. У чым праблема? Рэчы, гэта цікавая нам выглядае, не? У чым праблема? Секеры тут няма. Бачыце? Секеру я пакінуў у іншым месцы. А гэтае іншае месца завецца сырое, правда ж? Зялёнае. А гэтае месца, падаецца, завецца... Божухна. Загадкавае возера, во. То нам трэба туды збегаць. Мы ўжо даўно не былі на той лакацыі, то бок мы пройдзем там акурат такі праз недаліну, як і называецца, божухна, там месца, дзе карацей гэтыя шмат бярозавай кары. Ну і ўсё гэтае мы пазбіраем. Так, адзінае толькі што, паколькі ў мяне патрабуецца ажно 3 скуры трусіныя. Я не ўпэўнены, што яно ў мяне было. Тут у мяне няма. Выбачаюся, адчувальнасць трэба змяніць. І тут няма. І тут няма. Бачыце, трусінай скуры няма. Адпаведна, мне трэба што? Мне трэба аднавіць сабе. Вось у нас 8 стрэл. Трэба зарабіць 11 на той выпадак, калі раптам мы будзем сустракаць некага моцнага драпежніка. Вось, каб яго пазбегнуць. Ну і адпаведна... 23 вугалю. Гэта мы працягнулі з печоры. Все. 2 кавалачкі мне павінна хапіць на пераход. Там у нас печор не будзе, таму не пашкодзіць. Так, чакайце яшчэ паглядзець антыбіётыкі, ўсё такое. ВРВ, вітанкі, як твае справы, шаноўна, распавядзі. Падзяліся, калі ласачка. Чымсьці цікавым. Тут можна было абмеркаваць на гадзінак 20. Так, бачыце, яшчэ пер'ё. Гэта сюды скідаем. Так, ягады шыпшыны. Я не сюды... О, дарэчы, у нас жа тут яшчэ скурнікі ёсць. Але трусіных няма, правда? Правда. Так, тут вопратка. І куды я падзеў, слухаць, у мяне ж былі гэтыя. Во, ягады, бачыце, і тут 15 яшчэ, ёлупала. Так, гэта мы, дарэчы, збіраем. Фактам, што 7, 8, вось так, перадаць, 5 застанецца ў мяне, сталося. Вось, гэта мы збіраем бярозу, каб 25 дзён пражыць у капальнях. План, дарэчы, такі складаны. І там ще нам мяса трэба будзе. Так, каменчыкі раптам ёсць у нас, калі нас патрэбіцца загастрыць. Ну што, як табе аргентыйскі камбэк? Цудоўна. Цудоўна ўсё. Я вельмі заўзею за Аргентыну больш, чым за Англію. Таму ўсё цудоўна, на мой погляд. Пуста, тут пуста. Сюда мы нічога не скідалі. Нічога не скідалі. Усё. Давайте яшчэ раз упэўнімся, што мы сабраныя. Вада 11. Дарэчы, трэба недзе ўзяць рагозу пазбіраць. Так, рамонт нам патрабуецца,
такое? Так. Сегодня займаемся ремонтом. Так. Ну, я мяркую, што зробім ремонт вопраткі. І пойдзем упалюем трусаў, якія могуць быць тут непадалёк. Так, што яшчэ? Оленя скура 78. Ну, можна пацярпець яшчэ. Шкарпеты. Колькі шкарпеты даюць? 0,5? Гэта ваўняная, правда ж? Ну так, 0,5. Так, подкладку гэтую добра было падрамантаваць. Но ўжо будзем чакаць. Тут 60 дачакаемся, адрамантуемся. Пума у мяне скора ж ляжыць тут недзе ці не? Покажи мне скуру пумы. Скура пумы, ё? Нема. Ваўчыная мядзвежая, ё? А іншага няма. То бок нам трэба яшчэ прынесці будзе скуру з гэтага загадкавага возера. Мне падаецца, там іх дзве было. Так, хадзем паляваць на трусаў. У нас яны былі вось там наверсе. Так, і калі мы ўпалюем, а нам трэба як найменей 3. Адпаведна, мы яшчэ паспрабуем зрабіць сабе стрэлы. Бо ўсё неабходна ў міні-ё. Там бярозка сухая, ё, гэтак далей. 3 стрэлы таксама забамбірым сабе. Каго няма, дык гэта чырвоных інструментаў, шкада. Зараз толькі Міхалыча не спаткаць бы. Так, ваўчына. Ну, мы яго заб'ем, калі будзем ісці з трусамі ў кішэні. Смуга гэтая. Ай цябе, халера б'е. Паскудства. Алексеевич, вітанышкі. Як твои справы? Што змянілася за сотні? Ось паскуда. Дзе трусы ўсе? Потому што калі іх тут няма, то трэба ісці будзе ажно туды ў хаціны. Там у хацінах 2 ці 3 жыло. О, ё. Так, маем 3, правда? Сука тупая, бляха. Як гэта бесіць. Так, ну і куди гэтыя 2 падзеліся? Так, ось 1. І другі.
Did I say I hate being cold? Because I really do. Так, ну ми ще по дорозі, мабуть, попалюємо. Бо вже не перший раз атрымліваецца, што мне трэба паляваць гэтых трусаў, а тут яны не заўсёды з'яўляюцца. Хадзем. Зараз прыйдзе ваўчына. А мы тут смярдзець будзем. Як мае быць. Так, бэмсь, вот что изменился. 170 стримов поспіль, малайчына вырва. Дякую табе величезны. Так, уже збіраюся писать сценар до новой части змрошных тредов Арчан. Добра. Сьома частка добра ідзе, уже 300 проглядов за 2 дні. Видатно. Віншую. И подписки пошли на канале 158. Шиковно. 175. Я зауважу ВРВ. Напевно, не гэтае будзе, а во гэты. Так, мы ўжо змерзлі, ну, але зараз павернемся до нашай базы. Сагрэемся. Можа тут спусціцца, дарэчы, чаму не? На што нам вытрачаць свае сілы і час на гэтага ваўка? Ой, май. Да тут гора. Так, ну дзе ён? Я быў упэўнены, што ён ужо будзе нас тут недзе чакаць. Дзіўна, ён нібы знік. Во, дабег. Ой, холодно, трясціся руки будуть. Давай. Так, в Украине скандал за отставки министра обороны. О, я не чув навіть, яшчэ усе злые на нервах. А чаму ён у адстаўку пайшоў? Ён сам? Не зразумеў. Пра каго это вырвае? Конфликт с коррумпованными генералами? Так, скорка. Ножом, може руками. Як там у нас по часі? Маем гадзінку на тое, каб займацца гэтым руками. Ну давай. Скурки зберем. Так, а Патожніч абраў генерала. Это просто пипец. Треба будзе пачытаць, што там адбываецца. Каму і куды.
Так, це було. І це було. Так, треба пойти поїсти. Урутери. Так. Я ось думаю, ці нам потрібні гэтыя труси. А ми ж без вантробов спокійно проживемо. Сколько у нас? Есть вантробов. Тут 6. 16 достатково. Або гэта може уже зникать. Так. Приготовленные. Так, по сутности, глядите, мы уже трусов поклали. Мы можем идти в этот час. Гэта здрада. Так, я лічу, што паводзіны у корупцыйныя падчас ваенных дзеянняў гэта здрада. Я не ведаю, як там ставяцца да гэтага украінцы самі, але гэта, вядома, проста гамон. Так, усё. Яшчэ праверым. Гэта ёсць. Ну, па сутнасці мне больш нічога не трэба. З сабой, правда? Гэта мы адрамантаваліся ж. Так, усё, што было магчыма. Балаклава не, я не буду яшчэ рамантаваць. Ну, гэта вось. Скора патрабуецца, дарэчы, яшчэ шкарпэты. О, ну але там надвор'е выдатнае. То лепш ісці. Лічу, што ў дыспатч дадалі украінскую мову. Ой, даўно ўжо, так. Даўно. Стрымеры украінскія даўно вельмі стрымілі дыспатч. Давай. З субтытрамі украінскімі. Майданіць будуць сёння галасаванне за новы ўрад. Ну, тое, што майданіць, то і добра. Я лічу, што гэта, ведаеш, вельмі добрае баўленне часу, каб адстойваць свае інтарэсы на плошчы. У мяне была нават калісьці думка, што гэта трэба не проста легітымізаваць у Беларусі новай, а зрабіць тыпу. Вось калісьці у гэтых камуністаў было 1 мая. Так, усе на дэманстрацыю выходзілі, а тут трэба зрабіць нейкі дзень волі. Вось, асобны. Ад незалежнасці, дзе людзі, якія б хацелі, выходзілі са сваімі сцягамі. Вось, проста як у якасці ўрачыстасці, а не якасці абавязку. Каб прывучыць, карацей, проста людзей адстойваць свае інтарэсы на плошчы. Таму падтрымліваю цалкам такія дзеянні. Так, гэта мы зараз выйдзем дзе, нагадайце мне, калі ласачка, мы пойдзем. Так, гэта мы пойдзем карат-такі ў гэту пераходную лакацыю. Усё. Так, у нас ёсць, дарэчы. Тут нету. Не было гэтага вогнішча у нас ніколі. Бо пакуль у нас, бачыце, соніка. Добра было б скарыстацца і запалак не вытрачаць потым на распальванне. Дзе тут галінку учапіць якую? Нейкі вецер падымаецца. Давай-ка мы вось зараз гэтае зробім і паходню возьмем у руку. Можа нейкую гарбатку зараз яшчэ сабе пастаўлім. Так, я вось думаю, калі нашы перакладчыкі перакладуць дыспатч, яны дадуць на нашу мову. ПВ, слухай, тут гэтае мала хто ведае, мне падаецца. Такія рэчы. Так,
Шкада, што толькі вецер пачынае. Ветер мне не патрэбны. Чакайце, хлопцы, чакайце, трэба тут дабіць усё. Так, так. Містер 8-біт патата, вітанкі. Господарства мяне тут не бачылі, я працую. Лёркай. Шановны. Добра табе папрацаваць. Так, ну вось і добра. Гарбаткі бахнулі, здароўе аднаўляецца. Спадзяюся, ветер не падымецца моцны, і мы спакойна сабе пяройдзем, куды нам трэба з нашымі паходнямі. Учора на Анібел пад маім беларусізатар Кразіс знайшоўся Олд, які гуляў Кразіс. Немарна перакладаў арыгінал. Вядома, што немарна, Альсевіч. Я ж казаў табе учора, што я выбачаюся, што, мабыць, неяк там выдаю свае парады, нікому не патрэбна, у сэнсе, каб ты рэдактурай займаўся лепш і больш рабіў і гэтак далей. Таму што, гледзячы на стрым усе на месцы, усё роўна было вельмі прыемна бачыць мову, хай сабе з памылкамі, але хто не памыляецца, слухай, на бягучы момант, праўда ж? Усе ж памыляюцца. Таму не думай, што гэтая праца марная ці нікому не патрэбна, наадварот, вельмі прыемна. І кажу яшчэ раз, што буду праходзіць Кразіс абавязкова з беларусізатарам. Будь якім, выпраўленым, невыпраўленым, гэта не мае значэння. Буду выпраўляць ужо падчас таго, як буду праходзіць, але усё роўна бачыць мову ў гульні, старой ці новай. Гэта вельмі прыемна. А вось. Там бядацтва гэтае. Лёха спрабуе паспець за персанажамі перакладу чытаць дыялогі. Часам смешна атрымліваецца. Так, добра, кукурузіс пераклалі. Так, учора бачу праходжанне. Добра. Я б сказаў, нават на бягучы момант. Выдатна. Зянон Станіславович не памыляецца, ён як толькі нарадзіўся, адразу бачыў усё. Гэта ты пра што? І ўсіх асабіста агентура. Ну, бля, ну ёб твою налево. Паходню нам задзьмула. Халера ясная. З гэтым ветрам, бляха. Гэтага соніка чакалі тыдзень, мабыць. Нарэшце распалілі вогнішча сабе з дапамогай гэтага шкельца, лінзы. Яно курва задзьмула ўсё. Свінства, як яшчэ гэта назваць? А хто там, алень стаяў, правда? Так. Дзяўчынка аленя. Актуалачка, так, жарты. Не, ну... Зянон Станіславович усё роўна, бачыш, ён бачыць агентуру гэту, як ты кажаш. Але ж не беспадстаўна, таму што ён у гэтым асяроддзі круціўся. Ён настолькі проста ўжо гэты компас ягоны пашарпаны, што сапраўды ён, калі толькі бачыць хоць якую нагоду, адразу залічаем. Не беспадстаўна, гэта ягоны досвед. Так, мы ж тут забівалі паскуду, правда, чорную? Бо мы тут бадзяліся, калі шукалі металабруфт.
Так, паскудны ветер не дазволіць нам прайсці. Таму распальвацца не буду другі раз. Пра гаспрамаўскіх ён базу выдаў у 20-м. Ну, вядома. А гэта ж не беспадстаўна, гэта ж было ўсім зразумела. Вось, адзінае ведае, што ось у маім асяроддзі я калі ў 20-м з імі спрачаўся, давай шчыра казаць, з 19-го года, таму што лише кампанія пачалася ў 19-м з Ціханаўскага. Вось, дык на той момант усе казалі, тыпу, што як там бабарыка, тыпу, нарм варыянт і ўсё гэтае, тыпу, даволі кампраміснае. І, шчыра кажучы, з таго асяроддзя, то лічыў бабарыка нарм, усе яны альбо людзі, якія лічаць сябе, памятаеш, як у Алексеевіч было гэта гомос саветікус, ці неяк так і называліся, савецкі чалавек. Альбо проста ў мінулым расійскі эмігрант, які пераехаў у Беларусі на пачатку 90-х. Вось. І гэта не той, вось можна было б сказаць, што тыпу гэта нешта да і азначае, але ты разумееш, што вось гэтая гісторыя Беларусі, якая пакутліва не тое, каб спрачаецца, але супрацьдзейнічае ўплыву расійскаму. Яна па гэтым шляху, тыпу, дык ён нарм, ён кампрамісны, і яна ніколі не выйдзе з гэтага кола пакут. Праблема пазнікае, як іншага, у тым, што ім даўно пара быць, як старэйшы Ландсбергіс выходзіць да народу па цёплай коўдры распавядаць, як будаваўся поспех. Я лічу таксама так. Кніжкі пішыце. Шаноўныя спадары. Вам трэба пісаць кніжкі. Як мага больш. А так стомленыя дзяды вымушаны займацца справай маладых. ВРВ, я не згодны. Яны гэтым сваім умешваннем яны перашкаджаюць маладым. Разумееш, то бок яны выходзяць, кажуць сваё меркаванне на гэты кон, на любы кон. І іхная вага, яна не ў досведзе, а ў вачах грамадства яна перамагае будь-якую маладую думку. То бок гэта ўжо шкодзіць. Таму вось я абсалютна і цалкам згодны з тобою, што ім трэба кніжкі пісаць і распавядаць пад коўдрай цёплай, як будуваецца поспех. Але не лезьце. Вось гэтыя заявы, агентура, той агентура, гэта агентура, яны шкодзяць. Яны шкодзяць. Больш чым дапамагаюць. Так, мы ўжо пасярэдзінцы тэмпературнага нашага. Шалець масток які шкоўны. Так, я надоечы бачыў у краме EA ёсць Crysis 3 арыгінал, але трэба афармляць падпіску на Pro. Не, дзякуй, не трэба. Гэтыя падпіскі, Альсевіч, ужо ведаеш дзе? Гэта, слухай, я табе раю, калі раптам будзеш раздумваць над тым, варта ці не варта, ведаю, што Crysis ляжыць у Xbox. Усе часткі. Таму, калі думаць будзеш ужо пра падпіску набыццё, лепш Xbox набывай тады, а не EA Pro. Бо там будзе значна больш гульняў.
Яны з гэтымі падпісанкамі, што? А, да, вервазводна, што яны з падпіскамі гэтымі заябалі. Я танкам патрабляю такое меркаванне. Так, ужо чвэрць. Так, мы тут доклыбали. А вось был бы адсутны ветер и была б паходня ў руках, спокойно себе прайшлі бы, ўсё пазбіралі і нават не змерзлі. Так, яловыя дровы, кажуць. А у нас там ляжалі нейкія дровы, памятаеце? У нашай базе. На загадкавым возеры. Трэба паглядзець, ці там 10 яловыя ці кедровыя, якія яны. Я ж на куфар там збіраў. І са сваёй фіфой тым болей. Ну так. Ну, у іх, дарэчы, я памятаю, некалі глядзеў статыстыку па прыбытках і гэтак далей. FIFA у іх адна з першых займае месц, ці не першая. Але, што цікава, таксама НБА, НХЛ, Madden NFL і, што мяне здзівіла, нават PGA Tour гольф. Ён таксама прыбытковы. То бок Madden NFL, падаецца, другі па прыбытковасці у EA Sports. Хаця арыентаваны ён выключна на амерыканскага спажыўца. Давай. Представляй. Я культяпли. Это паскудный ветер. God, yeah, freezing. WTF у своем тиктоке анонсовала новая серия Metal Apocalypse с белорусской озвучкой. Ничто себе. А что за гульня такая Metal Apocalypse? Учите книга аниме. Сюда давай. Так, зараз тут побадзяемся. Сонейка ўжо нізка. Трэба будзе сагрэцца там у пячорцы. Не забыться сякеру взять с собой и скуру пумы. Ён сам, карацей, вышел гэта мультсеріал. Але анімешны, я так разумею, правда? Дзе кара? Так, бачу, один, другі кавалак, добра. Ось тут ще. Так. Пусто.
Ну, гэта не аніме, гэта амерыканскі ад Adult Swim. А, ну то будзе цікавей. То будзе цікавей. Гэта тыпу штосьці па якасці будзе накшталт халера таго мультсерыяла, дзе штучны інтэлект быў загружаны ў сеціва. Забыўся, як ён завецца, але добры серыял. 2 сезоны, там приблизно 16 серый, ці колькі было. Так, что у нас тут крыху? Ой, боже, якое мясо знішчанае. Так, давай. Пакуль зберам тое, што мы там пазнаходзілі. Зараз вечар будзе. Не, шыпшыну не шпаем пакуль што. Ведаеце, што я б хацеў, шчыра кажучы, крыху тут пасядзець, у сэнсе таго, каб злавіць аленя, забіць, скуру пакласці, сохнуць. Вось, мяса сабе пасмажыць. Вось тут менавіта на гэтым месцы, бо гэтае мяса, якое тут ляжыць, яно сапсаванае ўжо. Вось. І адпаведна мы і кару пазбіраем, тое, што яшчэ засталося там, дык. Падрыхтуем вось сабе крыху лепшыя умовы пражывання тут, на гэтым месцы. Толькі вугаль не чапаем. Поставим воду. Так, 2 гадзінкі. Бо тут, падаецца, ўжо ўсё сапсаванае, бачыце? Всё знішчанае. Зараз сабе падрыхтуем прыпасаў крыху. Пачула. Ідзе яно тут побач тупае. Так, спачатку зберам кару. Дарэчы, труса можна заваліць. Піу! Ось гэта ён выдаў ноту. Так, як у нас тут? Нічога нема. Недзе тут малы. Во, вушы.
Малий, чекай. Starting to feel numb. Так, добре. Ходім до оленя. Зараз зберемо м'ясо і скуру. Так, там 2 години, наколькі я пам'ятаю, правда? Так, нажав коні, ось так. О! Остатнє зараз прийдем заберем. Так, сериал выходил в 6-м году, але я шкода, что на 3-4 сезона зачинили. 3-4 года маешь на увазе, так? Oh, so cold. It's dusk, so I can't be far behind. А тут поспим собі, гарбатки зараз напарим на нож, де спокойно отпочнем, отновимся. Потом пойдем заберем сякеру и пойдем назад рубать дрова. Дун-дун-дун-дун-дун. Так. Скору сушим. Вось гэта да, вось гэта я малайчына. Вось гэта мы прабадзяліся. Так, 38 хвілін. Выпаралась. Давайте ось так зробим. Угу. Пайшлі. Трэба далутаць. Дзяўчына ж, давай. Твоими гэтымі ногами. Шавялі крыху. До речі, завтра Ведьмар планується. Коли нічого не зміниться по планах, і буде стрим, то буде Ведьмар. Так, раз, два і... Давай 2 кілограми так само. Бо там 38 було на смаженні. I can't feel my hands. І тут хузенько повернемся, доб'ем уже этой кавалочки мяса. Так, я тое сапсаванае мясо выкидать не стану, бо раптом мы будем тут ісці надто голодные. Вядома, мы рызыкнем ды скарыстаемся ім, хутчэй за ўсё не атруцімся. Дробненькая, але верагоднасць ёсць. Ночь прийшла. Felt so cold in my life. О, смаженные кавалочки якія. Добренькие. А не, чекай. Так, 39,40. Вон.
Мы гэты тлушч вось сюды. Feel my feet. Окей. Што, паўночнае зянне, будзе, не? Як святло. Амаль як удзень. І месяца няма на небе. Святло нібы адтуль ідзе. Ну што, мая малеча, апошнія кавалкі забіраем. Damn, I'm freezing. Так, усё, бадзянне звонку мы скончылі. Гэта мы сюды падкінем. Гэтыя хлопцы. Так. Ось так. Шыкоўна. Так, сюды давайте гэтых малых. А, ўсё ж. Два. Тут мы гэтых збіралі двух. Хай будзе ножом усё. Так, і... Яшчэ з гэтага. Двадцать 7 хвіліначак. Так, практики столькі і патрабуецца. Вантробы сюды. Скоры сюды. Адзем скінем усялякі тлушчы гэтак далей сюды. Can you eat trees? Because I'm gonna eat a tree. Ставім ваду. Ну, яшчэ даволі шмат вады можна напарыць сабе. Так. Глядзі, у нас яшчэ паходню і трэба падчысціць у нас да халеры. Усяляка лухты у кішэнях трэба пазбавіцца. Рэйван, вітанаткі, вітанкі. Дзякуй за нармалёвае надвор'е. Хлопца, што ще дзякаваць. Як вы там пакутуеце паціху? У нас 27. Бачыш, магу пахваліцца. А у вас?
Так, гэтую лухту на 20%, вядома, перапрацоўваем. Сёння не натая спёка, але дужа вільготна. Учора была залева. То учора кайфанулі крыху, можа, не? Паглядзеўшы ў вакенце. Паўленне, добра. На такі дождж, бо ў нас было, ведаеш, што мы з жонкою патрапілі пад дождж 2 дні таму. Прышпільна было, шчыра скажу. Таму што дождж быў такі даволі цёплы. Вось. Так, гэта нам на распал будзе. Давай. Зараз ваду сабе зробім. А, трэба гарбатку яшчэ будзе напарыць сабе. Вон, таксама. Давай сюды. Оп. Дзе мае? О, бярозку. 15 хвілінак. Так, учора было добра, так. І у нас, карацей, вось была гэтая залева. І з градам. Ну, там зусім крыху. Так, несур'ёзна, я б сказаў. 1,5 гадзінка і 7 хвілінак. 1,5 літрка павінна настаяцца. Так, ну і апошні. Апошні. Колькі у нас агулам? Раз, два, тры. Добра, 4-ты будзе. Потым вып'ем. Так. Ой, не тое. Давай-ка ваду. Паспею яшчэ? Навряд ці. Dude, I'm gonna faint. І п'ем гарбатку. Хай собі холодно. Похер. Ось так. І лягаем спати. До паловы ночы сядзелі ўсім гэтымі справамі гаспадарчымі займаліся. Оп. Добрый ранок. Я світанак. Окей, што у нас по вадзе? 5 літраў мне не трэба. Ну, что? Пайшлі. Бяром сякеру, бяром дровы. Можа яшчэ, слухайце. Вось тут у нас, бачыце, і трусы. І вось гэтае смецце. А гэтага ж лёгка пазбавіцца. Яно ж у мяне толькі тут ляжыць, каб сапсавацца. Во. Вось так. І ўсё. І хай далей вось гэтая дробязь псуецца. Так, есці я не буду. Мне падаецца, там пад нашай хацінай яшчэ было шмат медвяжаціны усялякай. Таму пойдзем проста да турбазы. Адзінае, што мяне пакуль што засмучвае, гэта наш лук, які на 9% трымаецца. Зараз, калі мы спаткаем усялякіх ваўкоў, то можа стацца такім чынам, што зламаецца проста ў руках пасля стрэлу. А чаму не знікла? Я ж цябе ўжо ўсё растрыбушыў. Так, а я ж Мешок наш спальны я ж падабраў, правда ж? Я ж не забыўся. І гэта ж функцыя ў мяне ўжо аўтаматычная. Я таму і не памятаю, што падбіраў яго. Вось ізноўку, бляха, гэты вецер не дазволіць нам паходню распаліць. У спіну дзьмуем.
Зараз, дзяўчына, саграемся, чакай. Sure getting cold. Што паробіш, такое жыццё. Ложак тёплы ём. Я забыл, не забыўся. Так. Чакаем, пакуль саграемся. Пойдем далей. Так, калі ідзем па левым баку, тому што у нас тут можа быць таксама адноўленыя гэтыя бярозавыя корачкі. Гэта ўсё мне трэба. Так, там галінка ляжыць. Ой, зараз добра, што ў спіну дзьмуе, але вяртацца з сякерай у руках ды з кураю у заплечніку. Это хто? Это такі чорны алень. Не, ну ты подумай. Слухай, давайте мы зробім цікавую рэч. Вось мы тут каля нашага аленя пройдзем. І воўк павінен адрэагаваць менавіта на аленя. О, бачыце? Панесся. Так, мы зноўку замярзаем. Праз гэты вецер немагчыма нармалёва бадзяцца. Лук хаваць не буду. Gotta warm up somehow. Та ты жартуеш. А, гэта ён яго ганяе яшчэ. Гэта не на мяне гыркаў зараз. Ну што, нас дагоніць яна хоць і не? Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. Хутка, дзяўчына, хутка. Дабіраемся да сваёй турбазы, там саграемся. Пакуль што трымайся. Гаў-гаў. Во, бяжыць. Все. Можна было б, дарэчы, скуру сандраць, але ж мерзнем. Мерзнем, і вецер задзьмуе нам. За скалою можна было бы, у прынцыпе, і схаваць. Так, ну што, у нас лук нарэшце скончыўся. Доўга ён нам прыслужыў. Шчыра кажучы, я думаю, гэтыя 20% мы даволі хутка выкарыстаем. А паглядзіце ж, нас трымаў 6, мабыць, нават хапіла. Калі мы зрабілі вось новы гэты. Падаецца, трымаў 5-6 таму. Так, тут не аднавіліся ваўкі, ці аднавіліся? Ці не бачна. Так, ну все, у нас сонейка знікла. Калі распальвацца, то трэба запалачка.
Добре, ваўкоў нема. Ось тут яны яшчэ, дарэчы, могуць быць за рагом. Так, спакойна. Гэта добра. Значыцца, ідзем. Ой, зачапіў. Так, ну і зноўку ХП згубілі шмат, пакуль мы па гэтым марозе бадзяемся з гэткім ветрам. Можа быць сабе каптур гэта хаця б адрамантаваць тут на месца не ісці. Конечно, на дворе на зусім фу. Гэтае ХП губляецца і губляецца. Алень, добра. Так, що ми тут маємо? Оленіна спратаваная, медведь спратаваны. Ну ўсё, мы ў хаце. Зараз крыху уз'ем. Так, і гэтае. Гэтае пап'ем. Высушаная скура. Куды тебе можна запнуць? Нема куды? Куды можна. Добре. Так, сякера. А дзе сякера? Дарэчы, трусіную скурыю. Раз, два, тры. Гэта я возьму. Гэта я таксама ўзяў, зараз адрамантаваў бы. Можа, оленямі гэтымі таксама скарыстацца, каб адрамантаваць сабе боты, бачыце, 70%. Вось нагавіцы і гэтыя. Дзве скуры. І гэта адрамантуем. І будзе цёплана. Давайте. Раз, два. І вантроба, адпаведна. Раз, два, тры хай будзе. На усялякі выпадак. Я толькі не бачу, слухаць, дзе я сякеру падзеў. І тут у нас там скуры вантробы. Одна бервоска толькі. Что у нас по инструментах? Кончилось это шеде. Пусть тут были. Так, давай каменчик. Давай наборчик. Этот наборчик заберу там. Скоропаток есть у нас? Пух, не было. Так, слухайте, штосьці не тое, у сэнсе таго, што не магу цяміць, дзе я падзеў сякеру. Варштат наверсе. Можа, на варштаце паклаў? Не тое лежыць на варштаце. Так, Ardent Arrow. Да. Куды я мог запердолить ім?
Сярэдзіна дня. Можа адрамантавацца? Давайте. Рамонт вопраткі, а ўжо потым пойдзем сабе да хат. Сто, потым. І нагавіць яшчэ. Калоны толькі, каб нас тут не замкнула, дарэчы, яшчэ пальчаткі. Пробуем. Зараз 2 хвилинки. Речі, увечері можна було б ісці. Навіть не на 100%, на 97%, ну нічого. Гэта дробязь. Так, у нас толькі гэтыя шкарпеты засталіся не адрамантаваныя. Курку я одну вытратил, одну. Так, отдадим нашему сябру, не сябру. Что у нас сейчас осталось в кишенях? Я все отдал на ремонт. Все отдал. Но не было все добро, так. О, да. У нас полова цягавітасці ёсць. Мы ў такім стане дойдзем до нашай пячэры, там, дзе мы адпачывалі зараз. І раптам што мы можам там пераначаваць, я лічу. Што з сякераю? Можна паглядзець, можа, запісы, якія мы аднатавалі ва ўцечнай даліне усвіраныя. Скорпіону фото. Так. У Мілтоні нет, турбаза. Пікадзёр. Не разумею. Кедравыя, яловыя. Бачыце, мы рыхтаваліся. Гэта я памятаю. Але куды я падзеў? Якеру я не разумею. Так, колькі ў нас трэба было на замову 12 дроў. А мы маем зараз 10. То бок адную па сутнасці гэтую галіну распілаваць трэба будзе. Ой, ёп. Ось гэта я выйшаў. Але гэта шэрая, гэта кедравая, падаецца. Кедравая, так. О, слухайце, ну цёпла. Хай сабе і снег ідзе, але цёпла. Мы аднавілі сабе добра так градусаў, што можна бадзяцца ў такім надвор'і. Мяркую, трэба ісці. Няма чаго губляць час, тут у нас паўсюль ёсць прыпасы. І там ёсць, і тут ёсць, таму пройдзем. Куды я падзеў сякеру? Куды я мог зацягнуць? І дзе яна мне была патрэбная? Яна мне была патрэбная, памятаеце, яна ляжала ў мяне на разбуру на чыгунцы, мабыць. Не, яна тут ляжала. На загадкавым возеры. Мы ж тут нарыхтоўвалі гэты лес. І кедр, і елку. Усё гэта нам было дзеля таго, каб зрабіць варштат, па-першае, па-другое, куфар. Вось, яшчэ там, памятаеце, я рыбу ловіў, каб саліць яе, але потым уцямілі, што лепш гэтым займацца не на гэтай лакацыі. Вось. У мяне толькі адзінае ў галаве, што я ўсё ж такі сякеру зацягнуў на
у лакацію, у якої я знаходжуся. Ось, у шашу прибережну. І куди я її поклав? Бо її нема на варштаті, звичайно, що всі інструменти я туди складаю. А куди ж я тоді мог її покласти в эту секеру? 100% недзе просто кинув, бо яна перешкоджала з вагою своєю. Ось, і так ось вийшло. Зараз згадати не можу. Брак організації. Треба гэта неяк. Что такое, стомилася? Но уже не буду збирать з іх нічого, по сутності. Ну, каб быў не вечар зараз, то можна было б мяса і скуру. Але уже не зараз. Нам лишь до схованки своей дойти. Спокойно. Ты что, уже спать хочешь? Еще тратина у тебя тяговитости. Мы еще далеко сможем зайти так. Так. Галины великие можно попілаваць і ножовкою. То бок, для выканання гэтай замовы сякера не крытычна, але все ж таки было б лепш ёю працаваць, праз тое, што вытрачаецца гэта, як яно называецца, стан, карацей, у інструмента ж ёсць у працэнтах, вось ён і падае. Ножовку трэба рамантаваць потым яшчэ, выкарыстоўваючы там, што стаіць у нас на дарозе. Камель, я спадзяюся, бо не рухаецца. Вось, металабрухт выкарыстоўваецца дзеля таго, каб направіць ножовку, а не проста вось сякеру ўзяць ды каменьчыкам загастрыць. В прынцыпе, нам цягавітасці хопіць, каб і да АЗС нашай дайсці, да палёўнай станцыі. І не дурыць галавы. Там у нас як бяспечна? Ну, было бяспечна. Можна ўвогуле кавы бахнуць і 100% дайсці. Тем больше, что тепло, надворье такое приязное. А пайшлі. Нават не буду спыняцца тут. Ось так ось не спяшаючыся, паціху, без прабежак. Галоўнае, каб там надворье не было сапсаванае. На прыбярэжнай шашы. Лёха, вітаначкі, нават ботаў тут няма, ну так. Я ж памятаеш, калі тут было 40 чалавек, я казаў, што гэта вельмі незвычайная справа, хіба што гэта было другі раз за ўсё жыццё, колькі я стрымінгам займаюся, ось што колькасць чалавек такая высокая была, мінулы раз быў 27-28, нешта такое, а вось тады 40, гэта быў рэкорд.
А ты як пазняк паўсюль гэтых агентур бачыш, ці як? Дарэчы, сёння вось вырва прылятаў на Twitch там пра пазняка. Гэта быў сон. Але ж добры сон, прыемны. Можна яшчэ раз паўтарыць. Хочацца вельмі. Так, давайте сюды. Як твоя справа? Ты сёння на працы? Ага, ушита колонку записываю. А чаму галоўкам? Трэба нармалёва ўжо так асадка, каб назаўсёды было. А, толькі прачнуўся? А у цябе ж 12 гадзіна дня. Ты што, у ноч сёння быў, ці што? Ось цікава, і там святлее, нібы туды сонейка садзіцца, і там святлее, нібы туды сонейка садзіцца. А куды ж яна ўсё ж такі садзіцца? Бачыце, гарызонт светлы проста. Звычайна ж яно ідзе такім чынам, што дзе сонейка, там святло, а наадварот, вось там цёмна. Зямля плоская, яно за край хаваецца. Яно знізу свеціць. А ты, дарэчы, чуў, як гэтых плосказямельшчыкаў вывозілі ў Антарктыду ці ў Арктыку, я ўжо не памятаю дакладна, і паказвалі, як працуе сонейка. Што тыпу яны за адзін дзень пабачылі, што яно сядае на адным канцы свету. Вось. І потым яны прылятаюць і бачаць гэты дзень, што яно не сядае, не хаваецца за гарызонт. Не поверили, гэта ўсё на кіно знятае з США. А, ну так, там, дарэчы ж, калі я глядзеў гэтыя вынікі даследаванняў, інтэрв'ю з вучонымі, якія гэта рабілі, яны былі здзіўленыя сапраўды тым, што з 6 чалавек 2 ўсё роўна казалі, што гэта няпраўда. Гэта там, тыпу, гіпноз ці штосьці падобнае, яны там вяразлі такое. Або упарта цягнулі сваю лямку. Вось, а 4 іншыя яны тыпу сказалі, ну так, мы гэтае пабачылі, але мы ўсё роўна будзем казаць пра тое, што зямля плоская, пляскатая. Усё простое, што у іх ва ўсіх ёсць аўдыторыя даволі вялікая. Яны на ёй зарабляюць. Вось як трэба ўмець людзям мазгі прамываць.
Гэта асаблівасць людзей, ты верыш? Гэта ж даследаванні, яны ж пачалі рабіцца па сутнасці ў часы Другой светавой. Колькі ім? Яшчэ 100 гадоў няма. Людзі ўсё яшчэ высвятляюць толькі, як можна маніпуляваць іншымі людзьмі. Вось. І гэта вось менавіта з той сферы, так, ведаў, якія зараз толькі ўдасканальваюцца. Так, мы па сутнасці ўсё працягнулі. Нам толькі трэба знайсці яловую галінку, распілаваць яе ножоўкаю. Пашукаць, магчыма, у нас на базе вось тут на паліўнай станцыі сякеру, бо я не ведаю. Калі яе няма, і яна нам будзе крытычна патрэбная, то трэба будзе схадзіць тады ў суседнюю лакацыю да горна, вось, каб яе выкаваць. Вугаля ўзяць, ну там вугаль па дарозе будзе. Прэм'ер тык-ток, экспертаў да халеры, а лекараў кожны другі і гэтак далей. Ой, ну гэта, ну, увогуле, так, увогуле гэта праблема. Мне падаецца, якую будуць яшчэ асвятляць нават у школе. Дзецям распавядаць пра тое, як адрозніць махляра ад сапраўднага лекара. Таму што гэта, ведаеш, яшчэ у нашых прасторах, беларускай, польскай, назовем гэта так, не такая вялікая праблема, як у Амерыцы. Таму што ў Амерыцы, там, кажуць, зусім людзі глуздам едуць на гэтай падставе, таму што у кожнага ёсць свая воля, нішто яму не запярэчыць, і там выпадкі такія жорсткія бываюць, што проста гамон. Галоўнае пиздзець разумна. Так, галоўнае зрабіць карцінку, гук, вось, і як гэтыя дыктары ў савецкі час перад па тэлебачанні, памятаеш? Вось, і паводзяць сабе нібы разумна, і ўсё. Усё астатняе за цябе зробяць. Разгалінаваннем. Вось бракуе тут, дарэчы, на гэтай мапе курапатак. Каб можна было іх упаляваць, сабе пуху набраць, каб аднавіць сабе падкладку гэтую малую. Бо зараз шкада, ўсё ж таки 57% на ёй гэта мінус градус амаль што. 0,9 градуса. Магла б даваць 2. Карацей, калі будзе магчымасць, трэба будзе ўпаляваць гэтых курпатак паболей. Вось, і вытраціць час на тое, каб пазбіраць з іх пух. Так, тут вецер, але нібы квохка не чуў. А, не, гэта трэскат. Гэта дрэвы трашчаць. А што заўтра Кразіс, Ведзьмар, Сімс, Ведзьмар? Кая станкі хіт. Завтра Ведзьмар. Мы ж у мінулую пятніцу скіпнулі праз тое, што я займаўся працаю сваю. Я спадзяюся, што заўтра таксама будзе такі дзень, як і сёння. Ну, падставы ёсць лічыць, што гэта не будзе так, але я спадзяюся на тое, што гэтыя падставы не спраўдзяцца, і мы спакойна сабе сядзем па Ведзьмарам крыху, таму што ўжо засумаваў я па гэтай гульні. Мы прайшлі першую частку, другую частку. Вось, і прайшло ўжо колькі 7 месяцаў. Мы ж недзе там у студзені, падаецца, правда, скончылі другую частку праходзіць? Ці ў снежні, А ты спачатку альбо працягнеш? Трэцяга Ведзьмара мы не пачыналі.
Мы ж, калі я рабіў стрым пра пераклад, калі памятаеш, я ж толькі ў якасці паказаць, ды ўсё. Я ж там нічога не праходзіў. І агулам я ж казаў тады, што я б хацеў прайсці на максімальна магчымай складанасці, якая толькі дазваляецца, таму што, тыпу, там і эліксіры выкарыстоўваюцца, і зёлкі усялякі трэба. Але адзінае, што, мабыць, такое, ведаеш, калі ўжо падыходзіш да гульні, ўжо неяк каленкі яны трасуцца, ты такі думаеш, да на халёра мне гэтыя пакуты трэба. Вось, то бок, мабыць, мы заўтра на стрыме, калі хто спачатку будзе, вось, вырашым, ці максімальна-максімальную узяць складанасць, альбо перад максімальнай. Вось, каб не так было ўжо пакутліва. Але праходжанне трэцяга Ведзьмара на максімальнай складанасці я бачыў, і, шчыра кажучы, нарад было. Вось, то бок, ну, яно, як заўсёды, ведаеш, яно страшна, пакуль ты не пачаў. А потым ужо там на месцы зарыентаваўся. Гэта вось як з гэтай гульнёю. Long Dark'ам таксама на пачатку было страшна. Вось, што заб'юць іх і так далей. Але калі ўжо крыху пажыў, дык усё нармалёва неяк. Нібы і добра. Вось, таму заўтра вырашым зранку. Я толькі спадзяюся на тое, што ў працы нічога не зменіцца, ніхто мне не будзе галаву выбіваць. Вось, і спакойна запусцім стрым, як і заўсёды. Гуляць, дарэчы, буду з гэтым модам, які ў цябе ёсць. З тым самым модам, з тымі самымі перакладамі, не са сваімі, таму што я ўжо казаў, што нешта рэдкіт, ну, зусім кепска паводзіць сабе. Мне трэба пакідаць комп на некалькі дзён, каб ён толькі запёк усе тэкстуры, каб зрабіў гэты мод. Таму хутчэй за ўсё вось выглядае на тое, што прыйдзецца скіпнуць ідэю раблення свайго мода. Бо гэта не выглядае магчымым пакуль што. Жах, так. Не забудь у белым садзе 6 кароў забіць, каб з чортам сустрэцца. Ну, дакладней казаць, падаецца, гэта будзе д'ябал у гэтым перакладзе, праўда? Там будзе выскачыць д'ябал. Каб скуркі гэтыя палутаць. Вось, завіруха. Ну, добра, мы амаль што прыйшлі на сваё месца, ўжо тут не спрабаваў. Ну, паглядзім, зробім. Усё заради контенту, усё заради таго, каб паглядзець, што ж станецца сёння. Давай пап'ем, а то зараз смага зусім нас знясіліць. So cold. I just lay down for a bit. Ну, агулам нармалёвая такі шпацыр атрымаўся. На 2 дні, правда? Гульнявых дні. Просто заради таго, каб скуры ўзяць, адрамантаваць і не знайсці сякеру. Ай-яй, халера. Так, ну, нажаў каё. Напілуем сабе гэтыя 2 галінкі яловыя. Ляжам спаць, адпачываць зараз. З'яму толькі яшчэ кавалачак мядзвежага мяса. Добра, што ветру няма пакуль што яшчэ такога пранізлівага. Падалося, што нешта хрумціць. Нічога не бачна.
Так, ну, зробім сабе гэтую галінку і заўтра аддамо... Заўтра, у сэнсе, па гульнявым дні. Заўтра аддамо замову гандлярам. Рентген. За стрым дня 4-5 праходзім? Так, звычайна так. Звычайна 5 дзён. За один стрым. Часам бывае такое, што менш. Вось. Але не памятаю, каб было больш. Шчыра кажучы. Зараз вось давай паглядзім. Сюды 333, бачыш, і гэта мы прыйшлі вось учора мы выйшлі з хаты. Атрымліваецца. Раніцаю, то бок мы пачалі стрым у 32-й дзень. Так. Зараз толькі возьму бутыльку вады. Поп'ем. А можа... А, не. Давай просто воды. Потому что гарбату вытрашаць не буду. Мы зараз просто ляжем паспім. І будзе добра. У нас адновіцца ХП. Прыблізна на 20%, но штоноч у нас можа аднаўляцца праз сон. Ля. У нас была, дарэчы, завіруха, а тут, глядзі, паўночнае ззянне пачалося. Што ў нас з успамінаў маецца? Аўтацыстэрна нарэшце дабралася да нас з верхняй часткі вострава, і яе прывез на наш звычайны... Не наш звычайны кіроўца, а нейкі хлопец, якога ўзялі на працу на нафтаапрацоўчым заводзе. Ён не змог адказаць, калі прыедзе ў наступны раз. Гэта не бяда. Бо апошнім часам паўз нас амаль ніхто не прыязджае. Мяне больш турбуе, што завод не здолее выканаць свае заказы. Сумнеюся, што вытворчасць прапану і ацяпляльнай нафты ідзе без праблем, калі яны не могуць нават своечасова даставіць бензін. Тут з'яўляецца ўсё больш электрамабіляў, але нам усё роўна патрэбныя гэтыя дастаўкі. Якія электрамабілі, вы што? Па за лухту верзеце? На востраве вялікага мядзведзя электрамабілі? Гэта як? Такога не бывае, я не веру. Усё. Так. Гэта што? Кедравыя. Гэта сохне. Так, вось 10 яловых. Кінуць усе. Нам трэба 2 яшчэ. І галінкі гэтыя я скіну. Зараз мы тут па наваколлі прабяжымся. Паспрабуем знайсці яловыя дровы. Штосьці яшчэ ў кішэнях маіх ляжыць. Тут усё добра. Ой, дарэчы, дасюль яшчэ не адрамантаваў шкарпэты. Во, іншая справа. Як вам бонус цяпла? 27. 27 і мінус 5 гэта 32 градусы. Шалець можна. Во-во, прадка даем. Так. Ну, гэта трэба адрамантаваць, вядома. Гэта я з заплечнікам увесь гэты час бадзяўся. Ой, дурань. Замест таго, каб не губляць ХП. Ой, я 5 кілаграм насіў з сабой. Туман. Што, хадзем шукаць яловую галіну. Где яны тут у нас валяліся, я уже не памятаю, ці валяліся агулам. Это все малые, звычайныя. Так, это малые.
О, ляжыць штосьці там. Так, гэта шэрая. Гэта кедравая мусіць быць. Так, кедр. Так. І гэта шэрая. Да ну. Ты где ж елки? Я уже змерзці паспеў, пакуль тут шукаю гэтую елку. І гэта шэрая, і гэта кедр. Там штосьці ляжыць. Паўсюль толькі кедр пакуль што. Ну гэта не. Дзякуй Богу. Давай. Усё. Усё, дзяўчына, ты не хвалюйся, бяжым. Мы ўжо бяжым. Так, зараз ще зробимо зверку, каб у нас усё было так, шыпшына, галіны, дастатковай колькасці, тканіна, не памятаю, там была, не была, падаецца, была, скуры трусіныя. І так, ну, скрынька, вядома, тое, што мы знайшлі. Мы аддаем гэты чэрап нашаму сябру. Добра, што сонейка. Зараз яшчэ сабе гэтую паходню зраблю, бо зараз колькі? Мінус 5 адчуваецца я. Сюды. One little fire. Добре. This pack is getting kind of heavy. Так, собрали. Тому у нас заплечник такі цяжкі 49. Зараз у нас знаходиться тут. Раз, два, три. Добре, ягоди йо. Так, ягоды йо, вантробы 2 надо взять, питной воды 2 литра йо, все. Вантробы, раз, два, взяли. Взяли. Так, давай. Адзін. Зараз пакладзем яму ўсе гэтыя свае
належныя рэчы. Атрымаем, дарэчы, новыя шкарпэты з аленямі. Ну і новую задачу я мяркую. Wonder if I can drop any of this gear. Да хутка ўжо скінеш. Не ны, дзяўчын. Все будзе добра. Так, выбачайся. Нешта там хтосьці напісаў, трэба паглядзець. Так, зразумела. Чого доброго. Як заўсёды. Каб вас ліха пабрала. Хата там. Гэта раптам мы заблукаем, каб ведаць, дзе паліўная станцыя. Дарэчы, марна цягну ваду з паліўнай станцыі, бо можна было б тут узяць 2 літрыкі гэтыя. І адсюль ісці. Ужо з надвагою. А не так, як мы гэта робім ад самага пачатку. Але гэта дробязь. Непрыемнасць гэту мы перажывем. Где яны лятуць? Не дзеравуць, гэтыя крумкачы, іх не бачу нават. А, во, паляцелі, во. Ну, то бок хутка зменіцца надвор'е. Так, паколькі у нас, слухайце, ёсць цэлы дзень яшчэ, а пайшлі-ка мы па вадзе, паглядзім, што нам мора выкінула. Думаеш, не рабілі гэтага, мабыць, дня 3-4, нешта такое. Так, сюды давай. Гэтыя перадаць і дровы, так? 12. Шкарпеты. 9. Правильно думаю? 10. Так, вантробы. А чаму вантробы высушаныя у нас не рахуюцца? Я на 50%. Нам трэба больш гэтыя з высокай трываласцю.
І не паглядзеў, што я кепскія вантробы ўзяў. Вось гэта нумар. Цікава, які парог у гандляра? Наколькі сапсаваны вантробы, напрыклад, ён возьме на 50, ён не бярэ. Атрымліваецца, штосьці трэба вышэйшае. Можа, нейкія 70-90. Што гэта можа быць цікава? Халера, як мне на рамонт адзення, дык я магу выкарыстоўваць нават там 200-кавае. А тут на табе. Ён грэбуе. Гандляр. Siema, jak tam zdrowisko u ciebie? Dziękuję bardzo, Samurai. Bardzo miło cię widzieć, że zdrowisko jest fajniejkie. Nie narzekam, jak to mówią. A ty jak się masz? Так, гэтага трэба будзе забіць. Бо нас чакае паўночнае ззянне, а ён мне тут не патрэбны. З паўночным ззяннем. Так, ну што, сонейка знікае? Не, пакуль не знікае. Цікава, кромкачы праляцелі. Але пакуль што ніякіх дзеянняў з боку надвор'я не адбылося. Трэба будзе ўзяць сабе яшчэ паходняў іншых. Бо зараз засталося 2. Вось, а мне, каб прайсці па вадзе, там требуецца каля 7-8 толькі туды. Бо шлях даволі доўгі. Так, а дзякуе цалкам добре. Калі добре, то добре, чекай туды. 60. Давай вось гэтыя 2 я возьму. А гэтыя 2 я скіну. А 90 нема у мяне, да рэчы? Вантробаў на 90. Каб сюды не вяртацца за імі. Не, слухайце, нема. А! Вось гэта будзе прышпіл, калі ён 70 не прыме. Так, планую круткі Орлов в Польsce. Mieszkam w Hamburgu, a na Orlu pojadę motocyklem o pojemności 125. Naprawdę. To jest, będzie survival. 125. A ile na maksa? Ile kilometrów na maksa wydaje taki silnik? Urlop w Polsce. A dokąd pojedziesz? W góry lub nad morzem? Jakie są plany?
No na maksa nawet 110 na godzinę, ale nie da rady tak go kręcić, bo się zepsuje, więc 80-90. Tak. To taka prędkość podróżna. Ale to będzie długo. Z Hamburgu. Słuchaj, nawet nie wiem, gdzie ten Hamburg jest, czy daleko od Polski. Pod górką nawet do 80 zwalniał. Kurde. Nie. Czekaj. W końcu czerwca jeździłem swoim samochodem, starym samochodem, do Słowacji. Tam też pod wzgórzem zwolniała do 60. Ale teraz to już minęło. Teraz mamy inny samochód. I takiego problemu już nie będzie. Tak. A gdy ty masz kategorii A, to dlaczego używasz takiego małego silnika? Przecież możesz kupić tam bardzo tanio, chyba 2000 euro, jakieś tam z 90 roków, ale litr i będzie spoko, nie? Bля. Так, czekaj, ось сюди. Добре, він 70 приймає. Ой, цудовно, усьо. Треба буде сьогодні повідомити этому хлопцу, щоб він забирав. 50 не подійшло, 70 пасує. Czekaj. Hamburg jest 330 km od polskiego wybrzeża, ale 850 od Katowic, skąd pochodzę. I 1100. Ale to żachliwe liczby. Od miejscowości, gdzie mieszkają obecnie moi rodzice. Szaleństwo. Liocha, niejaki zaklon szepcze. Nie, to polska mowa. To nie zaklon. Так, слухайте, у меня две походни. Я забылся взять походни з палівної станції. Але то далеко. Kurwa! Ale ci ten czas po prostu spłynie. Przecież to będzie 1100 km, gdy chcesz odwiedzić swoich rodziców, to niech będzie 70 jako średnie, prawda? 70 jako średnie. To wyjdzie 10, 15, 16 godzin. Godzin podróży. Tak, te doszki mnie niepotrzebne. W zeszłym roku zrobiłem prawie 2500 na takiej wyprawie. Czułem się, jakbym wybrał się rowerem. Albo hulajnogę. Tak, dobra, посмердим крыху. Поприваблюємо собі этих паскудних волков. Чекайте, есть у мене дрова які? Есть. О, видатно, то ми собі ще походнів наробимо. Як там у нас вечір? Ой, добре, слухайте, ми тут і можемо кави раптом, що нас потребується, але ми спокійно собі доберемося, куди нам треба. Tak, dobrze mówisz. W zeszłym roku jechałem 18 godzin do Katowic, licząc z przerwami. A, no, to nie w drodze 18 godzin, ale tak. Nie, to do cholery. Ja nie mogę z takich przejazdów, wiesz. Mój max był rowerem 63 lub 4 km za dzień.
nie byłem skończony, ale no to po prostu ciężko było. Nie wiem, jak to ludzie robią. Czasem ja wiem, że moi jakiś tam znajomy robili nawet ponad 170 na dzień. Nie wiem, jak to oni robili. To nie dla mnie. Tak, zaraz my zrobimy sobie pochodnią. Come on, little fire. Палки. Ось так, давай. Ось ще раз зауважаю, що коли палками розпалюю вогнище, добре такі походні достаються. Як тільки додам ніяку лухту у вигляді вугілля, по одним місце одразу все летить. Та ну, давай, ще криху. Ой. Пошло говно усілякой лезти по кишеню. Все, пошли. Я не mam права язди. Ось на що. На samochód to mogę jeździć motocyklem do pojemności 125. O, zrozumiałem wtedy. Wtedy zrozumiałem. Takie lepsze motorowery. To jasne. Jasne. Kiedyś ja marzyłem o tym, żeby mieć dwukołowe coś, wiesz? Czy tam będzie 125? Nie, nigdy nie marzyłem o 125. Marzyłem tylko o 600. Tam nawet litr 100 to było. Coś podobnego na Kawasaki Ninja kiedyś. Ale to było bardzo dawno temu, chyba 25 lat temu. Bo ja chciałem odczuwać tą prędkość, którą mogło zrobić Ninja. To chyba było 325 na godzinę. Swój czas. Ну, щось вода зовсім ні холєри не викинула на берег. Бачите, ні холєри немає. Ніякі дошки були, бачу весло. Щось там ще лежить. Тіло чи що. Але гэта драпежник, гэта вол. Ці гэта чалавек. Не, гэта чалавек. І да яго ніяк не падысці. Занадта блізка да края ляжыць. Яшчэ весло. Такое. Пужае мяне, паскуда. Так, ну що там за нами ніякий пацук? Не лезе шери? Так, тут так само нешта ляжыць, але рыба падаецца. Пасмярдзім крыху. І жуч. Прагоз. О, гэта добра. Скура выдатна. Так. Чакай, самурай, чакай. А гэта што? Ale w końcu zrobię na stare lat poprawkę i kupię coś nieco większego. Ale nic. Wiem, że choppery są chińskie. Nieźle. Musi być tanie w użytkowaniu, wiesz, takiego sposobu i że... Java? I że Jugao, niż to sobie. Ale masz ciekawostki takie. I że Java.
Java to będzie na pewno jakiś klasyk, prawda? Tam, jak to nazywa się w Polsce, rarytet? Coś podobnego na takich żółtych tabelach. Так, dobra, солі взяли, тягнем потихо. Поки що нічого нема. Так, нам треба ще повертати. О, там щось лежить, бачу. Ніякі кропочки 3. Може камінчики? Але я сподіваюся, що лут. А, поддон гэта будзе. 3 кропочки, гэта поддон. Ну, дойдем амаль што вось туды до гэтай хаціны рыбацкай, потым павернем уже назад. Ой, халера, слухайце у мяне. Я пайшоў і забыўся, што трэба ж паесці было. Штосьці ляжыць. То зараз вытрачаюцца калорыі проста з неверагоднай хуткасцю. Śmieje z Iży i Jawy. A, śmieje się z Iży i Jawy. Oczywiście, że kupię coś w miarę współczesnego. Mhm. Czekaj, trochę tam. Tak, Indusy robią fajne motocykle. Tak, zgoda. Używane są tanie, mają palą. No i nic nie wydają na razie, ale ten... W taki sposób. Tak, to naprawdę, że to co szukasz tanio w obsługiwaniu i podtrzymaniu. Prosto lecić u powietrza. Ryba niejka. No. This pack is getting too heavy to carry. Так, гэта занадта шмат, слухайце, гэтай рыбы. Занадта абцяжарыла на мяне, тым больш, што яна знішчаная, такое сабе. Так, і валіза апошняя там. Што ў валізцы? This stuff will come in handy. Ну, хай будзе, добра, хай будзе. Вяртаемся. Вяртаемся. Трэба толькі знайсці таго ваўка, бо падчас паўночнага зяння ён можа мне даць клопату крыху. Так, што я там пакінуў? Вясло, так? А, не? А, гэта наша паходня. Забяром. Ага, dy tak naprawdę chyba Jawa robiła swoje motocykle do końca 90., nie? Jakieś tam nawet byli modele takie z drobnymi polepszeniami, nie? Ale coś takiego pamiętam. Bo jak pamiętam, na koniec 80. tam było całkowite gówno. Ledwie odpalało, śmierdziało. No i w końcu. Tylko, że było czeskie. Так. Есть такое отчувание, ніби мне не хопіць калорий, каб повернуться на базу, каб поесть мясо, обновить себе калории ГТ.
Так, сапраўды ведзьмарыць нешта. Паладзін, што такое, што здарылася? Вітанкі. Як твоя справа? Ну так, я, калі ўжо казаць пра ведзьмарыць, то... Блядь, придурак, затрандзеўся. Пра ведзьмарыць, то гэтае... На заўтра плануем ведзьмара. Сюды хадзі. Блахастая. Я цябе бачу. Вось ён ходзіць. І гэта алень. А, гэта алень. І ён галаву нахіліў. Так, чакай. Гэта у нас... Чакай. Гэта у нас наш высп... А, не, это не наша высп, падаецца. Так, тут у нас адчыненыя дзверы. Там у нас ляжыць хто? Anything. О, наша выспа, во. Там сюды. Так, ну так. Не бачу, калорыі ўжо сышлі. Дзед, не старайся, ўсё адно прыйдуць і скажуць, спірдалі на сваю краіну. Не, паладзін. Гэта не тое. Гэта ўсё не тое. Тут мусіць быць недзе гэты воўк. Ён мне патрэбны, дарэчы. Не толькі каб не перашкаджаў мне уначы. А яшчэ б мне блага было, каб кавалачак мяса мне. Кавалачак мяса. В такім выпадку трэба запалку будзе вытрашаць, а я не хачу. Во, падзяецца. З'явіўся. Ну што, прыйдзецца хутчэй за ўсё рагозіну з'есці. Вось я дзве знайшоў, дзве з'ем. Шкада. Але як ёсць. Ну шо, малы, хадзі сюды. Так, усё, пагода прыйшла, бачце. О, малайчына якая, добра адрэагаваў. Давай, сюды да мяне, хутчэй. Так, усё. Хадзім, колькі там калорыяў не бачу. Так, выбач, так пытам, але мешкаш в ВУ чи ойчизні? Mieszkam w Białymstoku, Samuraj. Wydaje mi się, że pytałeś kiedyś, gdy przyszedłeś pierwszy raz na kanale. Nie? Myli się? W Białymstoku. Od 21 roku, bo nie mogę na ojczyznę wrócić. Z tej pory nigdy nie jednego razu nie byłem w Białorusi na razie. Bardzo przykro, ale jak je. A, no tak mówiłeś. Tak, byłam. Na Podlasie. To jest dobrze, jak w domu. Ależ masz pamięć. Nie, to jak wiesz, taka pamięć miejscowa. Tu pamiętam, tam nie pamiętam. Так, это будинок. Чакай, там сюди подається ось. Тож таки треба пройти. Не паусти у правий бок. Ага. О, добре пам'ятаю. Ну, видатно. Ми дійшли. Добре, одну рогозину витратили, хай зим. Зараз поп'ємо водиці. О, 1 кілограмчик полетів.
Другі паляці. О, так, шиповненько. Ну, сапсаваная беларуская, что такое? Такое адчуванне, што ён словы справа налевы кажа. Але ўж паскудныя, ты паглядзі. Гіены. Просто гіены. А прыпомні мне, на чым яшчэ стрымуеш? Twitch. Myślę, że na ekranu to powinien widzieć, co chłopcy piszą. Białoruskie. Так, чекай, слухайте. Треба поглядіти, якої сміття у мене тут у кишенях лежить. Гэтае... Ну давай, гэтае кажу. Ще треба ось гэтае. Так, зараз мусить бути уже у нас... Ой, зянь початься. 38. Можно легче на годинку, до речі, поспать. А, во, соль. Я ж думаю, что так тяжко. Так, это ее. Узяли, далей воды 2 литра. Добра. Походни. Опс, не то, не то. Чекай, что это? Так. Сюда давай. Разбираем. Так, и треба проснуться и заняться обновлением своих стрел, бо у нас осталось только 6 стрел. Так, всю эту лухту позбирать. На годинку легче. Так. 7 стрел, чекайте. 7. Так, ну хай буде гэта 3, добра. Гэта йо. 17 гэтых скинуть. Так, и закидаем сюда материалы на ремонт. Пусть это одно и так. Ніби усё 34. Перья сюда. Так, я bardziej słucham, nie oglądam. Puszczam na słuchawki i robię swoją pracę. Tak. Czasami nic nie piszę, gdy słucham twojego stromego z telefonu, a widzę i piszę, gdy jestem przy komputerze. Dobrze, chyba tak w ten sam sposób działają wszyscy inni. Wiesz, osobliwe nie na początku streama, a na końcu. Ale tak zawsze, to normalowe. Bo przecież sam tak robię. I что, не маем? О, зяни не маем, слухайте. А я ж отдал увесь. Все замовления тебе не отдал. Что? На что я забылся? Чекай. Ля, выконал. Так. Иди. Зянне. Лепше заробки ще на Твічі чи на Ютубі? І не там, і не там. Бо самурай teraz, żeby zarabiać na YouTubie, potrzebuje... Починається. Żeby zarabiać na YouTubie, potrzebuje 1000 subskrybantów, tak? Чекайте, імовірно, минулої ночі завезла маленьке великодеревце. Лежала на стіні гаража, коли я туди під'їхав, і кого ж я побачила, коли пішла в обход. Вовчиця, я ледь не удушилася кавою. Я сошла і вернулася пізніше, вона вже утекла. Біл Фарні і його команда спинилися, як заправить грузовик і посекли дерева. Я заплатила їм дровами. Навіть тепер у острові є фокуси, які я ще не бачила. Хлопці з мого старого заводу зваритіли, коли б це побачили. Ось. Чекай, самурай. Twitch за 1,5 року
na Twitch zarobiłem 50 dolców. Na YouTube nic. Ogółem nic. Już ile? Dwa lata minęło streamingu. Tak, i jak widzisz, mam tylko 376 subskrybantów. Так, правильно, бо тут нема чого глядіти. А нічого не відбувається у гульні. Неправда. Ти просто не тямиш. Ти просто темрашала. Паладин, ось так. Узять перший день и теперешний, нема розницы. Только живел позабивал. Так, дед пробедняет, сидит там на горе золота с пистолетами долларами стреляє. Зараз ще допродукує трохи субскрипції, стартуємо 360. Dziękuję bardzo, Samurai. Z Radomia. Ale wiesz, to takie liczby. Nie o to chodzi. Nie o to chodzi, Samurai, nie o zarobku. Bo mamy, jak to, o wielu droższy chyba problem w Białorusi. To oznacza, że młodzież nie rozmawia w ogóle i zjawiło się bardzo duża ilość młodzieży, która nie rozumie mowy białoruskiej, języku białoruskiego. I to dlatego robię, żeby to jakoś zmienić. O to chodzi. Tam żonka pracuje, on тут wyżywaje. A что коли сапраўды у мяне не одна жонка, ага, Лёха, ты подумал про гэта? Чаму гэта одна? Можа іх некалькі. Вось Паладин мае рацыю. Паўночны... Ух, ля, які месяц, нішто сабе. Паглядзіце. Гэта старык, атрымліваецца, правда? Так, гэта старык. Яна знікаем. Маладзік быў бы з правага боку. Некалькі, тады б ты не выжыў, но толькі мілфы за 60+. Мне падабаецца хада твоей думкі, Лёха, мілфы за 60+, гэта цікава. Мне падаецца, у мілфы записываюць ужо пасля 30. Поздравления для wszystkich widzów z Twitcha. O, wam witaneczki передали. Dzięki, Samurai, dzięki. А колькі было, дарэчы, гадоў маме Сціфлера, калі яна здымалася? Падаецца, трошкі больш за 40, не? Мне падаецца, гэта ўжо разрад гілф трэба записываць. Можа быць, не ведаю. Мне падаецца, мама Сціфлера мела каля 48 гадоў тады, не? Хто там ведае, хто можа загугліць, колькі ёй гадоў было падчас здымак у амерыканскім піраге? А я б, дарэчы, паглядзеў бы зараз амерыканскі пірог. Першы. 38 было? О! Я ж кажу, трошкі больш за 30 записваюць, а ты кажаш 60. Это 60, мне здаецца, на бягучы момант, гэта ўжо ведаеш хутчэй. Ай, ой, всё. У нас ёсць шкарпеты новыя, у нас ёсць шведер новы. А яшчэ і бляшанка ананасаў. А powiedz mi proszę, czy po 22 nie nastąpił i taki zwrot na Białoruś w kierunku? Stop. W kierunku języka białoruskiego. Chodzi mi o zwykłe kontakty międzyludzkie. Nie, tego nie odbyło się, bo przecież propaganda białoruska mówi wszystkim, kto znajduje się na terytorium Białorusi, że Białoruś nie udziała, nie biorę udział w wojnie. I
jakby to mówiąc, nalega na tym, że Rosja wciąż jest przyjacielem dla Białorusinów. Dlatego nikt nie odmawia się od mowy białoruskiej, ale wśród młodzieży była taka chwala, niedługa, ale była, która zwróciła ich interesy w bok języka białoruskiego. No ale teraz to jest jakoś tak zawieszone, wiesz. To jest składane, bardzo składane pytanie i myślę, że taka prosta praca jak streaming to wpływa na to, jak to, nie wiem, interesuje tych ludzi, żeby nie zapomnieli, żeby podtrzymywali, żeby asensownie do tego pytania zwracali swoją uwagę na to, że rosyjska mowa przeszkadza. Że nie może być jakiegoś... No jak to teraz według zakonu, tak, białoruskiego mamy dwie mowy. Jak to po polsku? Czekaj. Dzierżawna mowa. Mowa stanu, tak? Mamy dwie. Rosyjska i białoruska. To ja nalegam na tym, żeby było tylko jedna, białoruska. Бабка з Тифлера. Так, глядачі былі ўпэўнены, што акторца гадоў 45-55 настолькі спелая яна выглядала ў кадры Куліч і ў больш юнай гады не адрознілася маладзявасцю. Вось такі спецыфічны брутальны тып асобы. Ну, брутальнага я не бачу там нічога, але ж яна выглядала сакавіта, пагадзіся. То бок, вось хтосьці з падбору кадраў на гэты з кастынгу сказаў, паглядзіце, ну гэта ж мілфа, і ўсе такія, баці, сапраўды гэта мілфа. Teraz Samuraj, wiesz, jaki najpotężniejszy problem? To, że władze w Białorusi nie podtrzymuje białoruskiego języka, tylko rosyjskiego. I wszystko, co robią dlatego, żeby poszerzyć, tak, spożywanie rosyjskiego języka. To jest bardzo potężny problem. W tym polega wszystko, co wynikuje z tego. Ale każda cegiełka, jak twoja, ma wpływ na popularyzację języka ojczystego. Tak. W końcu każda ocena, każde morze składa się z małych kropel. Tak, jestem całkiem zgodny i dlatego to robię. Tylko dlatego, żeby ta kropla trafiła tam, gdzie musi. Jak to zazwyczaj mówię, rób swoje. Po prostu rób swoje i kiedyś, możliwe nie teraz, możliwe nie przy twoim życiu, ale trafi, dokąd ocelasz. Tak, to prawda, problem jest systemowy. Усё. Ну што, хлопче, распавядзі, што там з тваім братам. Nah, it's just been you on the radio. Do the wolves count? I got this story I tell myself, where everybody went. Maybe I'll share it. Maybe not. А лепей так. Coastal Highway. Born there, but I won't be dying there. I think everyone left. Or was that before? I saw folks on the shore, and I heard them over the water. But not for a while, I think. Oh, I hear other stuff, though. Not sure what or why it comes and goes. Так. Слухайце, а выяўляецца, што гандляр, ён тут жыў, вось у гэтым горадзе, у прыбярэжнай шашы. No chance I would make the crossing. It'd just be me and the fish. Nibbling on my toes till there's nothing left. Боязливец. Not a bad way to go. Better than a wolf's belly.
cables came loose on our ship. Hit me like a bullwhip. Nearly took it clean off. Locks up on me in the winter. Or, was it after I came back? Wyatt was in a mood. Maybe that was it. Yeah. Yeah, you see now? Do you get it? Що ти там робиш? My brother. I think it was him. No. Так. I don't mind my boat. All that water. It's better this way. They're kind of pretty, but the mind wanders a bit. Where is everyone? Can't they see the lights? Can't you? А, дарэчы, вы калісьці задумваліся, што гандляр ён ідзе насуперак пятай частцы сюжэту. Following me around or something. Like they've always been there. Or I have. Ён жыве на моры, так, ён на яхце жыве. І пры гэтым ён чамусьці You're lonely. пад уздзеяннем паўночнага ззяння не ўтапіўся. Manage it. Гэта дзіўна. I got the wind. Так, ja wspomagam naszą polską drużynę w harcerskim Hamburgu i chociaż wiem, że rewolucji nie robię, to zawsze trochę pomagam, żeby młodzież dbała o wieży z ojczyzną. Tak, robię to samo tutaj w Białymstoku. Podtrzymuję Białorusinów, którzy wyjechali takoż jak i ja, bo teraz nas tutaj w Białymstoku 13 000, a ogółem po Polski 250 000. Które już otrzymali stały pobyt lub czasowy pobyt, a no takoż obywatelstwo. Ale wszyscy, no jak wszyscy, nie wszyscy, nie, tam niemal 1% robią Białorusinami tutaj na miejscu. Ale tutaj w Podleszii to jest prościej, jak prościej, nie wiem. Wyskoczyła z głowy, to tutaj w Podlaszu jest łatwiej, bo Podlasie jest tak, ma dużo wsi, prawda, białoruskiej i nazywają to naszą mową białoruską prostą mową. To nie polską, ale gdy pytają, to w jakim języku rozmawiasz, to rozmawiam po prostu. Ale to jest mowa język białoruski. I bardzo cieszę się z tego, że władze tutaj w Białymstoku, Podlasie, wojewoda i prezydent miasta, oni są Białorusini. To jest super. Ale przede wszystkim najpierw są Polacy. Nie chcą dołączyć się do Białorusi, to przecież nie my to zgodne, nie wiem jak po polsku. Что, не споткаемся мы с тобою? Шкода. Могли б шарку кульнуть. My boat's built for one. Me. Get the picture. Так. So, Колькі яшчэ размоў з тобой? Our pa's place until he passed. And my brother never much liked it. Too out in the open, he always said. But I don't have any use for the place anymore. You're welcome to it. Out here suits me just fine. Weather keeps me close to shore, yeah. But I manage. Самурай добрий, він по-польську розмовляє. I got no plans to leave it behind. Not anymore. Name an ocean and I've been there. North, south, wherever. Lots of us leave the island. Not many of us come back. Але ж ён курва піздючая. I did. І не затыкаецца, слухайте. That's my brother's old sloop.
Small enough to tool around the coast, but wouldn't stand a chance in the open ocean. Well, I would know. I've been out there before, in the big ships. О, нарешті апошні. Mean? I don't follow. You mean other than me? Huh. Looking for greener pastures, buddy? I guess I knew, but I didn't know I knew it. That don't make any sense. I get it. Oh, this stuff with my brother. Угу. I can't keep it straight. But he's gone now. I know that. They turned on him, the bastards. Never did get the chance to ask him why. That's how I found him. All burned up. Just bones and ash. Sea and wind and tides, I understand. But people, the lights, is it yesterday? Or today or tomorrow? God, I sound crazy. It's just flashes in my head like an old movie. Me, my brother, and all the rest. But now I remember. Yeah, Joplin's bunker in Pleasant Valley. Take him back, my brother. I mean what's left of him, his remains. Go back, put him back to rest, and then seal it up. The whole damn thing. Угу. Blow the hatch, just like in those old schematics. You read them, right? Bring some wire, look for an exposed switch, and you tie that sucker off. It should do the job when you close up the hatch. Let me know when you get the job done. I mean, a piece of the hatch is good enough. Just something I can keep on my boat. And then we'll be all square, you and me. Ну що, дали нам задачу. Дали нам задачу. Special request відома. До речі, рожові шкарпети. Так, ладно. Pickles. 4 кілограми риби. Давай. Чому ні? Так, самурай. Кодекс самураю наказує знać польську мовę, ale dotyczy tylko samurajów z prefektury Radom. Так. Легкое тужарка мне не потребная. О, вось, што мне трэба. Вось. Дакладна. Вось гэта я бяру. Так, ну і глядзіце, у нас ёсць яшчэ пемікан. Ёсць яшчэ вось гэта вось рэч. Усё гэта мне трэба. Пемікан так 100%. Ён спатрэбіцца, пакуль мы дажывем да 1000-го дня. Вось. Ці варта зараз гэта рабіць і зрабіць перапынак. Я вось не ведаю, гандляр ён з намі будзе увесь гэты час, пакуль мы будзем гуляць у гэтую гульню ці не. Давайте пакуль што абмяжуемся вось тым, што ёсць. Угу. Выдатна. Акцепт. І я спадзяюся, што мы зробім усё ж такі гэтыя сабе 2 рэцэпты. Мы на іх заробім, мы іх зробім, але пазней, не зараз. Так, мы гэта і чыталі, правда ж? Сёння не было ніводнага пакупніка, новы рэкорд. Можа, гэта і да лепшага. Я правяла раніцу значна цікавей, седзячы ў доках з біноклем. Усё болей караблёў ідуць на поўдзень. Того, што іх чакаем на мацерыку, цёплая сустрэчка, сумняюся.
Ну, паробіш, якую б сустрэчу іх не чакала. Галоўнае, каб дачакаліся. Ведае і добра. Так, лягаем спаць. Ну што, 12:20. Цалкам адпачыўшы. Ну, давайте, амаль што раніца. Паглядзім, па-першае, што нам трэба зрабіць, каб падарваць той бункер. Special request. Retrieve Wyatt's bones from a container near the tree box. Нам трэба схадзіць за косткамі, які. Хацім, гэтыя косткі туды-сюды будзем цягаць. Return to Joplin's prepper bunker and use a wire bundle to set the demolition charge before leaving. Wire bundle. Нам толькі правады патрэбны і ўсё. Bring the third piece of the destroyed bunker is proof. І мы, наколькі я памятаю, яму мусім прынесці... Там бы адляціць, карацей, крышка ад бункера. Вось гэтая покрыўка, якая зачыняе ўваход. Патрэбная украінская фламінга? Не. Перабольшваеш крыху. Хадзім мядзвежага мяса паяму. Таму што, глядзіце, з гандляром гэтым мы скончым, вядома, сёння. Так. Вось, і адбудзецца наступным. Мы пойдзем на бункер, ці нам трэба... Ну, нам трэба недзе 40-50 хвілін на гэтае. Ведаеце. Давайте паспрабуем, можа недзе там па дарозе мы таксама захаваемся, ды ўсё будзе добра. Зараз вось што зраблю, знайду гэты провод. Ён жа ж у нас ёсць. Вось. Забралі провод. Так, нам зараз трэба толькі патрапіць у уцешную даліну. Гэта трэба праз капальні. Праз капальні. Там мы пойдзем, як гэта і было. Ну, слухайце, каб у нас не было зараз завірухі, я б казаў так, што мы да першай гадзіны дня мы б гэтае зрабілі. Дакладна. Ось. Але зараз праз гэтую завіруху я не ўпэўнены. Так, бахнули. Завіруха, меце завіруха. Так, ты пакліч мяне. Толькі паслухай. Так прыйдзецца, бачыце, губляць час. Праз гэтае паскуднае надвор'е. О, усё. Гэта малы кавалачак. Гэта дужы. 2.14. Добра, і пайшлі. Чаго мне змешаў вуха завіруха? Усё, хадзем. А, чакай, нам жа ж трэба забраць косткі, а потым ужо вырушаць у падарожжа. Хадзім, забяром косткі. Так, мятага году я пукнуў. Дзе хто? Не было такого? Не дакажаш. Не давядзеш. Гэта вы самі сабе там пад нос. Нешта ўсё запісана на стрыме. Дык я гэта ж выдаліць магу.
Так, ну только что ж была ж завіруха. Ну, шановная, ну давай ты не будешь готовы выёживаться. А? Давай ты без ветру ніяк. Слухайте, я гляжу, моя вопратка добра так ветер трымаю. Дзве стрэлачкі ўніз, гэта цудоўна выглядае пакуль што. Так, а адбылося фотовідэафіксацыя таго, дзе дзед бзднуў. Так, калі так, то хай так. Шукай сябе ў пердунах варшаўскіх. Дошка, як гэта гонару, як яна назавецца, правда? Ці гэта будзе, ведаш, такая дошка, якая будзе называцца «Імі ганарыцца ўся Беларусь». І там буду я. Пачэсны пярдун. Не, раптам што, хлопцы, я на поўным сур'ёзе, не пярдзеў. Гэта штосьці было іншае. Так, ён казаў, што тут каля будзе скрынка ляжаць. Во, зялёная ляжыць, бачу. Все, забралі брацельніка ягонага. Так. Двойчы. Дармовы газ. Двойчы пярдон Савецкага Саюзу. Не, яшчэ малы быў. Це ж таки. Мне не так уже і шмат гадоў было, калі Саюз скончыўся. Так, хаваемся, каб сагрэцца. Нават не пайду на другі паверх. Ось тут ось сяду. Оп. А чому медаль? А давай орден. Орден же шляхетнейший за медаль. Так, ну вось, толькі усталявалася нейкае надвор'е падобнае. І тут жа ж лятуць ужо кромкачы, абвяшчаючы змену. Так, ну што, мабыць, ісці... Пайшлі ў пячору, слухайце, чаму не? Пайшлі ў пячору адразу. Бо я думаю, ісці праз хату гэту, але гэта атрымліваецца такі рог. Зусім непрыязны. Вось, а так я... Пройдзем праз капальню зараз, там ужо адразу на бункер. Но, яшчэ не набздзеў. Боже, ну які гумор прыбіральніцкі у нас сёння. Які сорам. Так, што там у нас? Гэта здохлае, падаецца, правда? Так. Ваўчына з правага боку ляжыць паміж хацінкамі рыбацкімі. Вось, затое, глядзіце, хлопцы, вы кажаце, што гульня вам не падабаецца. А вось пакуль ідзем так наўпрасткі. Бачыце, я і чатик чытаю. Таго немагчыма рабіць, пакуль ты, напрыклад, гуляеш у танкі нейкія ці. Вось учора у Dead Space гэты прамаўчу. Ну, ветер, ну, ідзі куды-небудзь у пекла. Бля, паскудства якое.
просто ў твар, ну. Вось не хацеў я ісці гэтым кутом, а гульня прымушае, каб павярнуў, а потым пайшоў ужо бокам да гэтага ветру. Гуляе, ён запусціў нейкае відэа на ютубе, проста агучвае. Блядь, гэта ідэя. Паладзін. Чаму я не скеміўся такое зрабіць калісьці? Гэтак жа ж, падаецца, рабілі некаторыя стрымеркі. Слухай, гэта ж кейс, які я памятаю, глядзеў на нейкім відэа. Быў скандал з стрымеркай амерыканскай, якая стрыміла ці Overwatch, ці штосьці падобнае. Крыцей, яна там добра раздавала так. Вось. А выявілася, што гэта не яна ўвесь час гуляла, а ейны хлопец. А, так, яна з ім рассталася, разышлася, вось, і нейкую там дамову з ім падпісвала, каб ён не распаўсюджваў. Ён там ухітрыўся неяк усім распавесці, што яна ўсім хлусіць, а яна на донатах падымала 2 мільёны хіба што на год. Крацей, паспяховая стрымерка была. Але ідея, падаецца, скончылася ўсё кепска. Бо яна там гэтага хлопца свайго кашмарыла, сталкерыла яго, злівала дадзеныя ў сеціва. І потым ён проста адзін раз звярнуўся па дапамогу ў паліцыю, а на другі раз яе закрылі і асудзілі. Гэта са спідранерамі і іншымі гульцамі, якія праходзяць челленджы, часта адбываецца. Ну то быў стрымець спідран. Нават яшчэ і распаўсюджанае такое явішча. Ну, крацей, ёсць сэнс у гэтым. Ведаеце, мне яшчэ цікавілі заўсёды гэтыя стрымы рэакцыі. Як Макс Лёха, ідзі ў сраку. Сталкерыла, так, авой. З дзеўчыны, са стрымеркай, то бок яна сваім тварам гандлявала, ну і адпаведна цыцкамі ўсім іншым на стрымах. Ёй там закідывалі грошыкі, таму што яна тыпу вельмі добра гуляла. Вось, і шмат каму падабалася, ім там закідывалі сур'ёзныя грошы. Вось, што стрым. А гуляў ейны хлопец. Ейны хлопец. І потым выявілася вось гэтая схема. Яна ўжо калі з ім разышлася, яна падпісала з ім дамову, што ён будзе працягваць рабіць для яе запісы, вось як кажа Паладзін, што ён будзе дасылаць ёй запісы сваіх гульняў. А яна вось менавіта запускала гэты запіс і агучвала, тыпу яна гуляе сама. І гэта працягвалася нібытам паўгады ці колькі, штосьці такое. Ну вы толькі паглядзіце, ну. Завіруха была, і на табе яшчэ не дайшоў да капальні, яна ўжо зноўку пачынаецца. І ўсё ў твар дзьмуе. Якое паскудства. Вось мінулае падарожжа на загадкавае возера было цудоўным. А тут нешта ўсё не склейваецца. Ну, ведалі б яны, што ў яе хлопец не было б у яе донатаў. Менавіта, так. І праз гэтае хлопец і распавёў усім. Яна там штосьці такое на стрымах яе там спрабавалі вывесці на чыстую ваду. Можа, гэта сам ейны былы хлопец рабіў, или яна адмаўлялася, а потым людзі пачалі задаваць больш і больш пытанняў, і хлопец нібы ў рэдзіце нават запосціў. Вось. А яна гэтага не пабачыла і пачала стрыміць тое, што ён запосціў. Крацей, пасыпалася там усё. Ну, щось такое, я ўжо не памятаю дакладна ў дэталях, таму не адпавядаю за якасць паданай інфармацыі, але
Карацей, быў цэлы трылер. Яна потым за ім сачыла, яна потым яго там гнабіла, ганьбіла, выкладала ў сеціва, што яна там будзе... Ну, проста яна, тыпу, ідзе, шпацыруе, такія стрымы яе таксама было. Яна, тыпу, зараз устрану гэтага ўёбка, тыпу, наваляю яму. Вось і ўсё такое, а потым паварочвае, тыпу, і паказвае ягоную хату, вось, дзе жыве гэты чмошнік. Тыпу, калі хто сустрэне гэтага д'ябла, ад майго твара наваляйце яму. Вось, а гэта падпадае пад... Падаецца, там нейкі закон ідзе пра зберажэнне персанальных дадзеных, таму што яна адрас засвяціла у сеціве чалавека, які не даваў на гэтыя згоды. Вось. Гаўно, ты паглядзі. Ледзь не трапіўся. Так, ну будзем ведаць, што ён тут. Валэндаецца, трэба будзе асцярожным быць, калі павернемся. Ну і, вядома, завіруха не дасць нам магчымасці ні паходню запаліць, нічога. Прыйдзецца карыстацца ліхтаром, калі ў нас ёсць паліва ў ім. Так, стопе. 380 на 1% за jeden стрим. Tak. Do monetyzacji już blisko. Dziękuję bardzo samorozradomie. Bardzo się dziękuję. Так, хочаш донату? А хто їх не хоче, Льоха? Адзінае, што ведаеце, хлопцы, я не пакідаю сабе донаты. Яны пераходзяць проста ў іншыя бакі. Пакуль у мяне не манетызаваны канал, пакуль з яго няма сталага прыбытку, пакуль гэта не частка нейкага там бізнеса ці штосьці падобнае, усё гэта ідзе на падтрымку. Так, добра, пайшлі. Нам прыйдзецца яшчэ паспаць недзе. Зноўку паўтаруся, калі вы там жывяце ў Беларусі, ну, рабіце бяспечней. Таму што канал не экстрэмісцкі, але погляды дакладна. Падаецца сюды. Бо я бачу, што мы ўжо пазбіралі ўсё. Так, muszę uciekać. Trzymam się i do następnego. Dziękuję ci bardzo. Do zobaczenia. Lub do usłyszenia. Jak tam się pójdzie. Плян ты ведаеш, вебка будзе. Лёха, пачакай крыху. Вебка будзе. Справа ж не ў тым, што вебкі няма. Справа ў тым, што трэба пачакаць, пакуль будзе бяспечна гэта рабіць. Бо хвочах, якім на хвост наступіў, хапаем. Дзед згубіў кантэкст размовы. Вядома. Так, ёсць такое, зараз буду чытаць. Чакай. Дайду до конца коридора. Так, сюди. О, все, мы вышли. Так, ну і треба чекати, поки у нас тут буде все. Так, давайте глядим, что вы понаписывали там. Гэта со спидранерами, так, это бачу, як і Макс. Так, не ведала б яны, што і хлопец, не было б донату. Читал, могла б просто своими цицками гуляться, замест геймпаду и отрывать те же самые гроши, придумала нейку складаную схему. Ну, блин, яна ж лишила себе контент-мейкером, хутчэй за ўсё. Уплывовым. Я же инфлюенсер. Ну. Вось яно что. Ах вы курвы.
вебкаю. Даўгонцаці рабіць, як тодзе гэта робіць? Не, я так не умею. Пад дурні косіць. Як вам не сорамна? А вам не сорамна, я ж ведаю. Падымаем. Колькі у мяне зараз... Чакай, дзе яно? 2. Так. Дзе? Так, 2 без 20, 13 гадзіна. Ну што, у нас атрымаецца без перашкод дайсці зараз да бункеру? То есть ты зноўку мне будзеш завіруху генераваць. Даш мне выканаць гэтую задачу? Экстрэмісцкую па падрыву бункера аднаго, га? Цікава, вось, хлопцы, а калі б гэта быў бункер на Валдае? Мне б хто-небудзь помнік потым паставіў бы? Ці гэта будзе як з гэтым чалам, які падарваў Нікалая I? Тупа ўсе забудуцца на яго і ўсё. Таго адразу за гунец можаш ціці. Ціці, трэба адрасціць тады яшчэ крыху. Было 130 кілаграмаў малавата, каб было што ці рабіць. Трэба ще, ведаеш, хаця б дзесятачку нагнаць. Ой, добра, ой, паглядзіце толькі, як распагодзілася, аей-ваей. Што ты будзеш рабіць? Не надвор'е, а мара. Ну ты адкуль? А адкуль ён? Ён тут быў? Я не памятаю, як ён тут быў. Гаўняшка чорная. Слухайце, а я скіну зараз усе гэтыя. Так. Так, ну давай, раз на раз. Ля стрейфіцца гаўно якое. Вы бачылі гэта? Просто. Як у футболе заходзіў. На ударную пазіцыю. Ось гаўно. Ты подумай. Так, мне трэба галінкі, мне трэба ўзяць паходні ў рукі, каб было бяспечна. Так, гэта вось добра, што ён тут ляжыць. Але мне трэба вось так пакласці цябе. Каб ведаць, што нам сюды у капальні. О! Машнінскі, вітанкі. Нікалай Палкін памёр ад хваробы? Гэта хто такі? Я не ведаю такіх. Это што за героі нераспазнаныя? Мне ёсць уражанне, што вы яго ведаеце, а я не ведаю. І атрымліваецца, што я нейкі не ў кантэксце. Забілі табакерку, я губану... Гранявіцкі ты быў, так. Гранявіцкі быў беларусам, раптам што. А то кажуць, народаволец, экстрэміст, тэрарыст. Беларус, ёпта. Заебали.
Хтосьці ж з нашых блогераў такіх тыпу, ну зараз гэта і Волін, а калісьці гэта быў мелказёр. Ён жа ж рабіў, падаецца. Там яшчэ і памятаю, нейкая дзяўчына выкладала пра такіх вот дзеячоў, якіх расійская гісторыя спрабуе забыцца, сцерці памяць. Там нешта вось на зломе 18-19 стагоддзя яны там шоргату давалі па ўсёй імперыі, падаецца. Так, што мы тут, як мы тут? Так, давай мы вось тут зараз сабе зробім для паходняў. Hey guys, hey guys, hey. Палкін гэта прозвішча Нікалая, о, я не ведаў. І там ёсць версіі, ці то ён... Oh, yeah. Чакай. That's a good one. Так, я все закинул. Не-не-не-не-не-не. Эй. Выдатная походня якая, вой. Маль 50%. Гэта лухта ўсё. Все, ходим. Так, за мостиком я памятаю, направо адразу было, бо мы недавно были там. Так, і ўсё рабілася з-пад палкі, просто таму, што ён Нікалай Палыч Палкін. Просто таму, што рымская лічба ў глядзе як палка. Але першая, наколькі разумею, самая хадавая версія. Усё з-пад палкі. Ой, слухай, я пра яго ўвогуле нічога не памятаю, ці ўвогуле, ці я цікавіўся калі-небудзь, што ён там рабіў, чаго не рабіў. Але мне больш падабаецца версія пра рымскую лічбу. То бок гэты одну палку меў, а другі две. Хто лепшы ў ложку? Нікалай другі. Бо ён можа две палкі. Дзед хацеў сказаць «Hi boys, hey girls», але на паўслове спыніўся. «Hey guys». Можа быць. Гісторыя з дэкабрыстамі гэта пра Нікалая I. Дэкабрысты. Я вось часам думаю, што некаторыя рэчы ў гісторыі расійскай, калі б не пісьменнікі ці паэты, увогуле б не пашыраліся так. А вось тыя ж самыя, дарэчы, дэкабрысты, каб не вялікая колькасць пісьменства, якое з ім з'ехала у Сібір тады, пра іх бы проста забыліся, нібы і не было ніколі. А так, што ты, свяцілы літаратурныя? Такія героі, гераіні, якія паехалі за імі туды, у гэтую высылку. Ну што, як заўсёды, ідзем галаву ў плечы, бо тут жыве мядзведзь. Слухайце, а чаму б нам тут, вось мы зараз падарвем бункер, чаму б нам тут не пайсці на Свіран? Ай, курапаткі. Гэта і на Свіране трошки пасядзець, пазбіраць кары бярозавай. Гэта я да таго, што на наступным стрымы, па сутнасці, мы завершым выконваць вось гэтыя пільныя справы гандляра, паляпшаючы з ім узаемаадносіны, стасункі. Вось, і такім чынам мы перайдзем да іншых задач, якія ў нас маюцца ў сціме, тыпу мы будзем рыхтавацца да 25-дзённага
перабывання ў капальнях Лэнгдена. То бок будзем мяса саліць, там гэтак далей, гэтак далей. Вось. Ну во, есці хоча жа дзяўчына. Гэта мы ж тут вытрацілі, дарэчы, шмат рэсурсаў. Пакуль мы хадзілі. Рагозу вытрацілі, так? То бок трэба нам упаляваць кагосьці. Было б неблагам. Каб зрабіць прыпасы ежы. Вось тут на гэтай кропцы менавіта пасярэдзіне. Агулам там мне і воўк пасуе. Все ж таки там 3-5 кілаграм мяса ў яго маецца. Гэта я зараз узгадваю таго ваўка, які ляжыць на шляху да капальні. Можна каля яго там спыніцца, распаліць вогнішча, засмажыць, пайсці сабе далей. А вось наше месца. Бачыце, як хутенька мы. І курапаткі. Ось ён наш бункер. Так. Рэшткі прынеслі. Дарэчы, гэта лепш забяром. Усё ж такі крыніца. Халера, тут столькі металабрухту. Гэта ж всё трэба папілаваць. Слухайте. Ля, раз паліцца. 2, 3, шафа. 4, 5, 6. Гэтае пілаваць не ведаю, як гэта не пілуецца, бо гэтае папілаваць. І вось гэта яшчэ. О, твою туды. Слухайце, трэба гэта ўсё выносіць. Гэта шмат рэсурсаў. Гэта вельмі шмат рэсурсаў, якія зараз мы можам згубіць тут. А я б гэтага не хацеў. Так, што мы робім? Так, сімулятор асеца не знайшоў 6 літраў бензіна і выбірае, што ён будзе паліць. Чакай, паліць у сэнсе спальваць, правда? А не ў сэнсе курыць. Ведаеце, што мне трэба ўпаляваць. Па-першае, мне трэба ўпаляваць будзе аленя якога. Вось тут. Так, алень ёсць. Мне трэба толькі зараз вогнішча распаліць вось тут у печцы. Зараз я гэта зраблю, каб не згубіць вагонь. Бо я сабе не распалю зараз яго. Запалку я не хачу вытрачаць. Трэба было ўзяць з гэтай, блядь. Я думаў узяць 5 вугалю. Але ж пашкадаваў. Come on, little fire.
ставим воду. Давайте. Вибачаюсь, я на хвилиночку отскочу. Восемь на орден? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все, ходим. Якого про мене меркавання, а? Так, зараз там води напарим, оленя зробим. Ночевать раптом что-то пойдем у сам бункер и, отповедно... Что, древо? За древом присяду. Только давай ты на меня пойдешь, ласочка. Як там був Бембі Дамбо, пам'ятаєте, як гэтага оленя? О, клікалі. Так, все. 7 хвилинок. Хлоп. Зараз ми його так потягаємо потиху. Скуру, мабуть, безсенсовно тут збирати, до речі. Скуру безсенсовно, тому що вона тут ніде не висохне, а бункер ми будемо підривати. Так, ось от чого у Європі така спілка. Жудость якая. Вай. Дорослые люди. Оподавалось, слухайте, адукованные. Начитанные. Якая жудость. Гэта вы пішаце жартики для расійскага гумарыстычнага накірунку? Правда? Гэта ваша справа. Так, потым ще трэба будзе і галінак пазбіраць. Толькі не я. А чаму так падобна атрымліваецца? Так, ще попіць. Ну там 2 літрыкі вады зараз будзе яшчэ. Адзінае, што кепска, гэта простое, што у нас няма дроў. Курпікі. Куропат. Ой. Так, 30 хвилинок. Это, мабуть, ось недзе так. Одно кепское, атлантычные ветры дуют на усход. Шутость якая.
Хутка до вас доедзе. Тут до мяжы, слухай. Неполная 30 километров. Ну, 35 и не кольки. Так что хутка у вас будем. I need to find food. Так. Feels Я докладно, не доковано, мне можно. Магу сабе дазволіць. Як часам кажуць мае знаёмыя некаторыя жаночай стаці, ці як яно там правільна завецца. Та ёб, адчапіся ты ад гэтага тлушчу. Закіпання 6 хвілінак. Всё, падымай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так. Зараз мы дазбіраем там тое мясо, якое ё. І нам трэба будзе вырашаць пытанне з дровамі. Каб пратрымацца, каб у нас і вады напарана было крыху, і ежа была тут. Працей, каб сышлося, каб мы сабе маглі вытраціць. Тут мне спатрэбіцца прыблізна 2 дні, каб распілаваць гэты бункер. Ножовка у мяне ёсць, адзінае, што на 50%. Не, трываласці хопіць у ножовкі. Тут не трэба пра гэта хвалявацца. Можна было б і куропат, так, але ж не. Не зараз, яна тут нязручна. Так, 3-2, выдатна. Так, спадзяемся, Белаевская пушча прыме на сябе асноўны удар. Ну, яна як фільтр можа спрацаваць, але гэта калі на поўдзень крыху яно пойдзе. wonder if I can drop. Разумееш, калі будзе дзьмуць крыху на ўсходні поўдзень, вось так, тады пройдзе фільтрацыю. Калі проста на ўсход альбо на ўсходні поўнач, то ў такім выпадку забудзься. Яно там лясоў няма амаль што. Там палі. З боку Беларусі дакладна толькі палі. Бо я там ездзіў, я ведаю, 100%. Вось з боку Польшчы яшчэ нейкія лясы маюцца. Такія даволі абшарныя, але не пушча. Та, блядь, ты паглядзі на гэта. Так, 4 хвілінкі. Так, ну хаця б, слухайце, мы тут можам пасядзець пакуль што. Ды паскідаем. I'm not sure I can carry much more. Так, давайте тлушч вось у гэты кут. А мясо, адпаведна, вось тут. Так, мы мясо гатуем. Давайте пазбіраем наши дровы. Што мы тут маем? Тут секчы трэба ці пілаваць. Спачатку налево збегаю, а потым ужо. Так, а на Лібокская не ў тым накірунку? Не. Паміж Мінскам і Гародні. Ці мне? Так, все зразумела, тут няма. Давай пройдзем, можа, якія палкі валяюцца, ды падбяром. Але так, калі не, то прыйдзецца, бачыце, каля гэтага аленя і збіраць галінкі. Мяса мы, вядома, насмажым дастаткова. Хвалююся толькі зараз за ваду, бо на ваду трэба
Паскудства, ты паглядзі на гэтае, ну. Бадзяйся па лесе, ніякіх дроў не можна знайсці. Ну што, выбачаюся, малыя. Злятайце адсюль. Так, зараз яшчэ павярнуцца трэба вось. Бачыце, гэтыя вось вялікія. Ну, адносна вялікія, іх таксама трэба будзе паламаць на дробныя. Так. Яна на гародні. Так. Рудзі недзе на ўскрайку яе жыве на Лібокскай пушчы. У Наваградку. Мне падаецца, ён жа ж у Наваградскім раёне. Праўда ж? Так. Не, дзяўчына, мы будзем спаць, калі ўжо зробім усё, што нам трэба. А зараз нават не разлічвай. Бачыш, праз цябе стрым не магу скончыць. This pack is getting kind of heavy. О, дарэчы, я з сабой бляшанку цягаю. Навошта? Так, колькі ў нас тут? Раз, два, тры, 5, карацей. 34, ну ўсё, мусіць хапіць. Колькі схадзіць, вось забраць тыя. Мусіць хапіць у сэнсе таго, што нам яшчэ трэба і пра ваду не забывацца. Раз 10 хвілін, другі раз 10 хвілін і пабеглі назад. Так, усё нормально, я паглядзеў. Менск закрыты налібокамі і суседнімі лясамі, нават Рудзі прыкрыты лясамі. Але вось ваўкавы з гародні шкада. Што паробіш? Сапраўды. Такі ўжо лёс. Чый напад мы чакаем, гэта хлопцы развіваюць тэму таго, што я пердануў, калі... Але бездоказна гэтага не было. Машнінскі, я культурны чалавек, я выключаюся, калі мне трэба гэтае зрабіць голасна. Вось. Ну і разганяюцца. Дзе твой пердон? Пачынаецца зноў. Jesus, this is cold. Холодно табе. Нам бы яшчэ раз схадзіць. Я сам вінаваты, што запытаў. Это бачыш, ось сабраліся, і да іх яшчэ Фэя бракуе, слухайце. А Фэй жа ж, мы ж страцілі Фэя. Вы заўважылі гэтае ці не? Што мы страцілі Фэя. Чалавек ажаніўся і знік. Просто знік. Чаму? За сколько учора быў? І што? Ён зайшоў-выйшаў. Не было яго, лічы.
Раней вось, я чаму пра яго згадаў? Ланцужок прычапілі, ну. Ланцужок і такую вагу невялічкую пакуль што, каб было, ведаеш, не для заўвагі, а каб для трэнавання. Вось, каб трошки было цяжэй, але не надта. І ўжо ўсё. Да нагі. Я чаму згадаў, таму што яны раней, Фэй і Лёха мяне троллілі пастаянна у чаціку. А сёння гэта паладзін з Лёхаю. Фэй ажаніўся, файна, так. Фэй ажаніўся, калі я быў на вакацыях. Гэта было 3 тыдні таму, падаецца. Ну так, падаецца 3 альбо 4 тыдні таму. Starting to feel numb. Карацей, недзе там у 20-х чэрвеня. Так, усё, гэта было апошняя наша выправа на дровы. Больш я, мабыць, не пайду. Sure, I can carry much more. Бо дзяўчына ўжо і стомленая, і смага душыць, і есці хоча. Хадзем, будзем ужо рыхтавацца, ўсё гэта, што маем рыхтаваць, нарыхтоўваць. Смажыць, парыць, і потым пойдзем спаць у бункер, а як прачнемся, як будзе ранак, то пачнем пілаваць там усё, што ёсць, выносіць хабар увесь сюды, каб нічога не знікла. Так, гэтае мы потым. Вось яшчэ табе 6. 3 гадзінкі, ну амаль 4 нават гадзінкі у нас є. Зараз спакойна сабе смажым, парым. Згубілі шалёнага стрым-стрыкера. Ну так. Струк у яго ўжо будзе карацейшы. Трым-струк дакладна. Так, а я ж скіну? Не, я ў кішэні трымаю. Всё гэта 27, 26. Добра. Ён сам на вакацыі сышоў. Мядовы месяц. Але, можа быць, ён не справаздачыўся. Што там, як там. Я калі павярнуўся з сваіх вакацый, я-то пытаўся яго, як усё прыйшло. Ну, ён так, агулам, усё нармалёва. Спадабалася. Давай воду, 2 литры. Можа бахнуть. Сюди, так. Усё, насмажили. Зараз парим воду. Сколько мы тут поспеем напарить, дай поглядеть. 3 гадзіны 22 хвилины. Нормально. Еще литров 6 будет. Закипание 20. И струк поменьшился. Струк-стрым. Стрым-струк докладно будет меньше. Ну, бачите, уже легко 6 литриков можно спихнуть. Хай тут і ненадзейная, дарэчы, схованка. Ну, у сэнсе таго, што тут трэба вогнішча распальваць, калі ты ідзеш. Каб тут пражыць, бо халадно. Так, до закипання 22.
Яшчэ 2 гадзінкі. I need to find a place to rest. Гэта мы лёгка, дзяўчына. Ты толькі пачакай. Гадзінка 20, значыцца, гэта будзе вось так. 2 літры мусіць быць. Мы, калі што, адную гэтую галінку... Ой. Дакінем потым, так? Man, this pack is getting kind of heavy. 27. Ну, я ж кажу, что 37, значится, давай тут литрик, а тут пол-литрики и ходим спать. Мне падаецца, план мы перавыканалі, як у савецкія часы, просто стахановцы. Все, ходим, адпачываем до раніцы, потым прачынаемся, пілуем. Все выносим. Ложек. Так. Так, мы напитые. Давай так. 7 гадзінак. Все равно тут не важно, калі мы прачнемся уначы ці ў дзень. Галоўнае, каб святла было. То бок у дзень гэта важно. Так, все. Палиться. У нас есть, памятаете, вон. Палиться. 3 гадзіны пілаваць. Шалеть. Ходим. Когда варштат отсюда не пробрать. И тут 3 гадзінкі пілаваць. 1,5 гадзінкі. Ох, это вось зараз можна сабе дазволіць. На стаханаўства працаваў весь астатні калектыў, які заставаўся за кадрам. Я ведаю, так, я глядзеў хроніку так званую. Кніжкі выцягваем таксама на паверхню. Я ось думаю наконт скрыняў, якія вось ляжаць тут. А быць варта ўсё ж такі іх будзе падняць сюды наверх. 2 літры не атрымалася запарыць. Перадаць. О, так. Мы будем, мабыць, не будем, слухайте. Трэба будзе гэту брудную воду скінуць потым. Так, дзе яно? Пайшлі пілаваць далей. Так, эту палічку мы не папілуем. Ну, в сэнсе. А калі вось так? Ага. Нічога не... Сабе не пакінем. Ну што, паляцелі.
49% уже. Сорок 4, полторы годинки. Две годинки. Ой, 39. Слухайте, зараз ще зламаю. Буде беда. О, тут же шлямпа стоїть, слухайте. 15 хвилинок. Як там у нас середина ночі? Так, добре. До речі, гэта трэба вось скінуць. Так. Одну только возьму и книжку. Сюды, так. Слухайте, ну вы поглядите, яна за день амаль что оленя 12 килограммов съела. Бачите, сколько засталось с того оленя? Все, ходим спать. Зараз раніцою прачнемся. Будем вырашаць, что мы яшчэ выносим, а что мы просто уже покинем як его. Так. Так, як мы там, які наш стан, выдатны стан. Так, гэта мы не чапаем, гэта не чапаем, гэта можем чапаць, тут мы гэтае не папілуем, правда? 15 хвілін на знішчэнне і нічога нам за гэта не даюць. Варштат. Варштат, калі мы разламаем. Будзе ў нас што ці не будзе? Нейкі металабрух. О, 4 гадзіны ціскі. О! Давай, хочу 29, слухайте, я доконаю гэтую нажоўку. Ціскі, гэта добра. Так, ну і гэтую скрыню яшчэ можна выцягнуць, атрымліваецца так. Гадзінку паламаць, правда? Угу. Так, ну вось мы тут пожили, побыли. Съели все, что было. Так, 2 килограмма циски, это серьезно. Так, что я сюда хотел скинуть, шкай? А, дрова. Так, нібы ўсё. Нібы ўсё. Зараз мы толькі вось гэтае возьмем, захаваемся. Так, давай литрик. Ну что, ходим. Я спадзяюся на тое, что у нас все готовое. И мы можем подорвать гэты бункер. Так, давай. А, паличка еще одна.
2:15. Ля, які бах адбыўся. Контейнеры висять, і гэта ўніз звалілася под подлогу. Такая яшчэ ложак. Не, ну ложак ніжа ніяк. Так, што у нас по костках? Some of the bones appear burnt. Пакінулі. Як вам гэта могілка, якую зарганізаваў брацельнік для свайго брацельніка? О, божухну. Ці мы успели хоць вылезці? І зараз без ног прачнемся. Курва, я перапужаўся. Бо навошта падрываць? Бо так захацеў брат гэтага чаліка. Ну, вось гэтага шкілета, якога мы толькі што такім чынам пахавалі у гэтай мясціне. Курва, я спадзяваўся, што гэтак будзе крыху больш зарганізавана. Ну што, пайшлі, мабыць, праўда, да хаты праз пячору, праз тое, праз сёе. Мы вяртаемся. Дай паглядзець. Нам тут больш нічога не трэба было, не трэба было. Мы раптам што, то сюды павернем. А можа і цягнуць, слухайце, гэтыя 6 з сабой. Хай будзе. Будзем ведаць, што ў нас тут засталося шмат металабруфту. Вось, проста вяртаемся. Нават не буду мяса вытрачаць, бо мяса спатрэбіцца, калі будзем праходзіць міма. І вада тая спатрэбіцца, крацей. Паемо ўжо, калі павернемся на нашу базу, на прыбярэжную шашу, і ўжо палова 14-й, курва, я з вамі засидзеўся. Вось такія квесты, крацей. Хлопцы та дзяўчаты. Такія квесты ў гандляра былі. Ці гэта так выбух адбыўся? Гэта мы зрабілі, гэта мы падарвалі. Мы ў шчыток паклалі перамычку. Вось, і самі выклікалі гэты выбух. І цяпер мы ў гэтым бункеры не зможам начаваць. Раптам ты не зразумеў, нешта не злавіў. Гэты бункер цяпер без ужывання, таму што туды не ўвайсці. А крумкачы нешта злева там лётаюць. Там жа... А, там чалікі ляжаць на скрыжаванні скітраці, як і назовецца. Яна ўпала так, быццам і па галаве дубіны ляснулі. Ну, ёсць такое, так. А голым яна, ну, мы тыпу толькі на драбіну схапіліся, за драбіну. І яно такое бэмц. Як яна выжыла, незразумела, правда? То бок анімацыя адбылася такая сабе. Маглі б зрабіць нейкі такі хаця б дробненькі, але анімацыйны мультфільм. Тыпу яна вылазіць, там ногі перакідвае праз край, адыходзіць на метр, і яна бэмк. Вось тады было б неяк так. Аж у вачах пацямнела, сапраўды так. Ой, каб вам добра было сёння, Лёха, асабіста табе. Не адчэпішся ты ўсё ніяк. Так, ну што там? Там алень ляжыць. Я спадзяюся, мядзведзя няма. Мядзведь, ты мне не патрэбны, я табе не патрэбна, праўда ж? Спакойна разыходзімся тут. Я ўжо калі-небудзь іншым разам зазірну сюды на уцешную даліну, каб пазбіраць кару. Гэта ўжо іншым разам. Давайте мы завершым тое, што пачалі зараз. Гэта было, дарэчы, мне падаецца, апошняя задача ад гандляра.
агулам, то бок пасля гэтага толькі стасункі выключна гандлёвыя. Тое ці іншае ўзяць, вось там гэтыя два рэцэпты, гэтыя накладна трэба будзе зрабіць наступным узяць, каб не вяртацца больш да гэтага пытання, ці трэба зараз ці не. Вось. Ну, адпаведна. Паціху будзем рыхтавацца да пераходу ў забруджаную зону. Па маіх падліках на 25 дзён гэтай дзяўчыне патрэбна будзе прыблізна 75 кілаграмаў ежы. І нам усё гэта трэба будзе перевесці на забруджаную зону спачатку. Потым спусціць у шахту. Ось, і ўжо там 25 дзён пражыць унутры. Ну, я ўпэўнены, што гэта будзе проста скіп часу. Мы будзем проста есці, спаць і гуляць у карты. Больш нічога. Ось, але дасягнення такое атрымаем сабе. Падрыхтоўкі будзе значна больш. За прагавітаным памяшканні. Дзякуй. Та было б за што, Лёха, звяртайся. У яго на ферме у Farming Simulator 25 ёсць біягазовы завод? Ёсць. Ёсць. Паладзін маецца. На 100 мегаватт падаецца ён. Так, смуга. Але такая несур'ёзная пакуль што. Мне падаецца, мы там ужо аглядалі, правда, таго чаліка? Я ўжо хадзіў туды. Прыемненька, што тэмпература не перашкаджае пераходу. Усё выдатна пакуль што. Дарэчы, я там заўважыў, што ў нас ужо канчаецца мяса мядзведзя. А гэта азначае, што даволі хутка ў нас з'явіцца зноўку мядзведзь на прыбярэжнай шашы. Так, трэба будзе яшчэ, як прыйдзем, не забыцца, апроч таго, што мы з'ямо штосьці, адрамантаваць нашую ножоўку. Якая зараз мае 29%. А то і меней. Пра сыравіну для яго можна не хвалявацца. У мяне там кароўкі ёсць, 60 галовак. Што ты кажаш? Яны добрыя, угнойныя. Ну і што вы тут наляталі? Ніводнага пёрышка не бачна. То лятайце далей. 60 кароў, менш за аднаго дзеда, каласальны ўплыў на парніковы эфект. Каласальна ці датычна, ты маеш на ўвазе? Што тычыцца парніковага эфекту? Куды ж гэта я павярнуў? Дзе тут? А, во, сцежка, во яна.
датычна. Так, давай сюды гэтае смецце. Так, у пячору, а з пячоры ўжо да хат. Ну і будзем, вядома, завяршацца. Там галоўнае, кажу яшчэ раз, не забыцца адрамантаваць нажоўку, якая ў нас сапсаваная ўжо. Цішыня такая, слухайце, толькі хрусціць гэты снег пад нагамі. А што там чырвоненькая міргае, гэта ён паказвае, што ўхіл надта высокі у гэтага пагорка, і ты рызыкуеш ногі падвярнуць сабе. Калі будзеш ісці доўга так па гэтым ухіле, менавіта вертыкальна, не на кукішках, то верагоднасць высокая, і позна ці рана, крацей там секунд 15, здаецца. Калі будзеш ісці, то ты такі, і трэба бінтавацца, болеспаталяльныя карыстаць. Уся гэтая лухта. Так, ну што, мы сюды ўжо павернемся хер знает калі, шчыра кажучы. Можа толькі за металабрухтам, калі прыйдзецца сюды павярнуцца. Ну, у сэнсе таго, што зрабіць трэба штосьці там, праўда? Бо на ваўчынай гары ніякіх бункераў ўжо не трэба мне шукаць. Чакай. У гэта я, блядь, перайшоў кудысьці. Звярнуў не ў той бок. Так. А шалець, колькі ў мяне тут было знойдзена ўжо. Гэтага, бляха, вугалю. Так, цікава, я з сабой цягну ціскі гэтыя, якія мы сабралі з варштата, ці не? Я пакінуў там скрыню. О, кавалачак. Давай сюды. Так, на усялякі выпадак. Нам трэба зараз скінуць, мабыць, 10. Так. Хай будзе 10.
А нам трэба ісці далей, хай сабе ў ноч. Галоўнае, каб надвор'е было добрае. Так, тут жа ж быў бадзяга. Дзе ты, чорны блахасты, га? Падалося, шоргат быў адсюль. Анюта, вітаночка табе. Я уже завершаюся, бачиш, паўгадзіны уже завершаюся. Все ніяк не завершуся. Мусім скончыць. Што не? Ну ты спазнілася, паглядзі уже без 22. Які стрым. Так уже занадта затрымаўся. А што гэта там малое такое ходзіць? Гэта курапаткі. А, гэта трусы. Халера на іх. Ну што, на наступным стрыме будзем рыхтавацца да здачы апошняга гэтага квеста. Зробім сабе стрэлы. Усё іншае паробім, праўда ж? Ну і вызначымся з тым, як мы будзем рухацца да Лэнгдана, да капальні той. Як будзем рыхтавацца, дзе будзем рабіць, якое мяса саліць, упэўнены, што мы будзем зрабіць куфар тут на гэтай лакацыі. Трэба будзе і варштат зрабіць, дарэчы, адпаведна, то бок трэба будзе насекчы і кедравыя, і яловыя дровы. Вось, усё як належыць. Спраў яшчэ шмат. Потым трэба будзе яшчэ, дарэчы, наловіць рыбы. А рыбы мы наловім сабе, таму што нам паліва для лямп патрэбнае будзе 6 літраў. Памятаеце, там у нас будзе замова на 2 рэцэпты яшчэ. То бок, пакуль мы выйдзем і вырушым у бок Лэнгдана, у нас яшчэ пройдзе даволі шмат часу. Так, ну і адпаведна, нам трэба будзе мяса, якое мы наробім, салёнае гэтае, на чымсьці перавесці. Я вось зараз думаю толькі на чым і як мы гэтае будзем рабіць. Таму што нам трэба на разборную чыгунку. Разборная чыгунка у нас знаходзіцца за самотнай дрыгвай. За дрыгва там разборная чыгунка, потым ужо ідзе шчыліна, там дэпо гэтая чыгуначная, і так, ужо там будзе гэтая забруджаная зона. Вядома, мы выкарыстаем, хутчэй за ўсё мы зробім яшчэ адную валоку. Вось. Колькі там 20 кілаграмаў уваходзіць у валоку. То бок нам трэба будзе ўпаляваць аленяў, скуры, вантробы і клён. Не памятаю, колькі тут у нас клёна засталося. Мабыць, трэба будзе схадзіць на іншыя лакацыі яшчэ паздабываць клён. Так, толькі пытанне, як адсюль вынесці мяса, рыбу, дакладна рыбу. Мы тут можам выходзіць у бок загадкавага возера альбо уцешнай даліны. Ну, праз загадкавае возера прыйдзецца. Так, гэта... Там у нас толькі перашкаджаць будзе мост. А, не, яшчэ не мост, там дрэва яшчэ. Мост і дрэва. Але ўсё роўна гэта будзе больш-менш проста зрабіць.
Таму што прыйдзецца, калі 20 кілаграм уваходзіць у гэтую валоўку, адпаведна нам прыйдзецца 3 разы It's getting dark out here. хадзіць па 20 кіляў, вывозіць адсюль рыбы салёнай. Вось такія справы. А яшчэ гарбаткі трэба будзе падрыхтаваць бярозавай, каб у нас вітамін С не знікаў. О, дарэчы, у гандляра казалі хлопцы, што ёсць пігулкі з вітамінам С. Вось што мне трэба будзе не гарбата бярозавая, а менавіта пігулкі. Ну, неяк так гэта выглядае. Гучыць нібы план, але гэта ўсё будзе ой доўга. I need anything right about now. Дзяўчына ўжо галодная, але мы ўжо паспеем, тут зусім недалёка да нашай базы. Дарэчы, гэта што, елка? О, трэба ў гэты бок ісці. За елкаю. Зразумелі, там у нас кедр, тут у нас елка расце. Ай, прышпільнае надвор'е, толькі паглядзіце на гэта, бачыце? Ой. Дробны снег, ружовы захад сонца. Прышпільна, а шалець. Прылегчы ўжо хоча, і піць есці хоча, ўсё хоча. І спаць хоча. Але шчыра кажучы, дзяўчына, ты справілася на ўсе 100. І з надвор'ем пашанцавала, і ўсё зрабіла. Ай-ой, я не памятаю, каб так складалася ўсё выдатна апошнім часам. Мы на месцы. Так, музыка на фоне бомбы, даспадовы такі амбіент. Так, менавіта гэтым гульня чапляе моцна. Менавіта таму, што музыка зроблена пад асяроддзе. Не перашкаджае, не бамбіць. І ёсць тэмы апроч вось гэтай. Heavy. Як ты бачыш, калі тыпу ўсё добра. Вось, і яна такая спакойная, мройная нібы. Вось, а ёсць такая трывожная. Калі раптам нейкі там воўк непадалёк, яшчэ якая небяспека. Ну, карацей, трымае моцна. Мне падабаецца. Не ведаю, чаму іншым не падабаецца, тыпу вось паладзіну ды лёха. Усё ныюць, што ім аднастайна. А мне падабаецца. Адпачуваеш мозгам проста, гуляючы. Так, я бачу, што 4 гадзіны, мабыць, максимум трэба было, але ж як ёсць. Як там у нас? Давайте яшчэ пасядзімо. Занадта медытатыўная гульня. Ну, не вельмі, шчыра кажучы, таму што ёсць драпежнікі. Я разумею, што вось на гэтай лакацыі няма... Ой, няма гэтай... Як яе... 19. Як яна выжыла ў нас? Ой-ой-ой. А што табе трэба?
Таму рамонт не можа быць. Просто інструменты неабходныя. Ага. О. А колькі будзе потым? Аб'ём 25, то бок, ой боже. Гэта у нас вытраціцца... Ну, зараз мы ўвесь металабруш, які сюды прынеслі, мы вытрацім на рамонт. На жоўт. $69. Давайте лишний раз. Усё. Затое ножовка нам колькі перапрацавала тады. Яна ж... Чакайце, там... Штосьці пад 30, правда ж? Было металабруху. Бляха, у нас тут вугаллю. Мы можем тут рабіць вугальную фабрыку свою паглядзець. Пад 100, напэўна, ўжо мы прынеслі сюды. Ну што, шановны, мы ўсё адрамантавалі, мы ўсё прынеслі. У нас ёсць... Ой, халера, трэба будзе кінуць проста на падлогу. Вось гэтае. Так, і вось гэтае. Ну, гэта прышпільна, але бачыце, 1 градус. У нас вось, напрыклад, гэтыя рэчы. 1 градус, зато яны з мядзведзем. Так, туды давай. Бляшанку, ананасаў я з сабой цягаю, яна мне не патрэбная. Пакуль мы не гатуем нічога. Па рэцэптах не бадзяемся. Вось гэта трэба загастрыць будзе. Інструменты давайте выкладзем пакуль, што мы не робім гэтыя стрэлы, то яны нам таксама не вельмі патрэбныя. Так, сюды. Так, як і сказаў, на наступным стриме будзем апошні гэты рыхтаваць замову галяра. Там нам трэба назбіраць яшчэ крыху рэчаў. Так, усё. Вопратка адрамантавана. О, дарэчы, шкарпэты я не апрануў свае шыкоўныя. О! Залень, з лосем. З аленем. Іра сабе. Лось. Як там кажуць, самы настояшчы. А вы мне кажаце. Гульня не цікавая. Дзе вы яшчэ шкарпэты з лосем знойдзеце? Так, медыцына. Усё ок. Ок. Я яшчэ лягу. Не на гадзінку, давай вось так. Вось так, і яно захаванне будзе. О! З лося котлеты смачныя. Будзем паляваць, зробім. Так, асабліва такі каментары. Шановныя мае, дзякую усім велічэзна за прагляд. Зараз пойдзем на вуліцу, там хіба што завіруха. Вось, мы зараз пойдзем у рэйд, я спадзяюся, там нехта з нашых яшчэ стрыміць. Завірухі няма, але як-небудзь. Вось. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Пойдзем да каго, чакай? Раліф ёсць жа ж? О, Раліф ёсць. Усё, значыць, да Раліф. Вось. Вам вялікі дзякуй. Заўтра, калі ўсё ў мяне будзе ўсё як ёсць сёння ў працы, нічога не зменіцца. Заўтра будзе Вядзьмар 3 на беларускай з беларускім модам. Так што заходзьце. Усім добрага дня. Усім пакуль.